эфіры радыё Свабода. З вами Валер Каліновскі. Вітаю. І мы распачынаем святочны эфір да 101-х угодкаў абвяшчэння Дня незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, Дня волі. І гэтае святкаванне пачынаецца ў старажытным беларускім горадзе Горадні, у Калоскім парку, каля святыні беларускага народу, Калоскай царквы. Менавіта Горадня і Калоскі парк з'яўляюцца цэнтрам і пачаткам святкаванняў угодкаў Беларускай Народнай Рэспублікі у Беларусі, а таксама і за мяжой. Гэты горад Горадня быў менавіта 100 гадоў назад другой сталіцай Беларускай Народнай Рэспублікі. І гэта вельмі сімвалічна, што святкаванне угодкаў пачынаецца ў гэтым горадзе, і яно лічыцца арганізатарамі асноўным святкаваннем. І мы ўключаем нашу трансляцыю з Горадні. Там працуе наша карэспандэнтка Аляксандра Дынько. Аляксандра, вітаю вас са святам і раскажыце, які настрой, ці шмат людзей, што адбываецца на месцы. Я бачу, што надвор'е вельмі файнае. Так, вітаю ўсіх з Горадні. Горадня сапраўды сонечная, вельмі святочная. Напэўна, гэты самы сонечны і самы цёплы дзень волі, які я толькі памятаю, які даводзілася асвятляць. Цяпер тут можа быць каля 8 градусаў цяпла, але за кошт таго, што ўся гэтая пляцоўка, дзе адбудзецца святкаванне, яна знаходзіцца на гары, то яна ўся залітая сонцам. І тут, напэўна, калі не будзе горача, то дакладна будзе вельмі цёпла і вельмі сонечна. Вот проста за намі вы можете паглядзець, як цяпер выглядае пляцоўка, на якой адбудзецца святкаванне. Вельмі гэта ўсё падобнае на тое, як это адбывалася ў Менску год таму, калі святкавалі 100-годдзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Вся пляцоўка, яна аддзеленая вот такімі турнікетамі блакітнымі. Не сказаць, каб гэта было вялікая прастора для святкавання, але спадзяемся, што ўсе тут змесцяцца за гадзіну да пачатку. Як вы бачыце, ўжо людзі сюды падыходзяць. Першымі, канешне, сюды прыйшлі супрацоўнікі міліцыі, і яшчэ пакуль не прапускаюць, і нас таксама не прапускаюць унутр, але паабяцалі, што на пэўных хвілінах праз 10 ужо пачнуць усіх даглядаць і прапускаць. Нашы карэспандэнты тут працуюць ужо з учорашняга дня і маглі назіраць усе этапы святкавання. Вот зараз вам паказваем, як будзе выглядаць сцэна. Гэта цэнтр свята. Там адбудзецца святочны канцэрт, і будуць выступаць такія паважаныя, аўтарытэтныя людзі, якіх будзе цікава паслухаць тым, хто прыйшоў. Праграма вельмі сапраўды падобная да таго, што было на святкаванні 100-годдзя абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта мы ўсе памятаем. Год таму, 25 сакавіка, каля опернага тэатру ў Менску сабраліся да 50 000 чалавек было на святкаванні. І тут таксама о 13 гадзіне пачнецца святочная частка, будуць выступы на сцэне, будуць звяртацца да тых, хто прыйшоў святкаваць, вядомыя ў горадні людзі. І самае, канешне, класнае, тое, чаго ўсе людзі чакаюць, гэта выступы музычных гуртоў, а сёлета абвешчаная проста фантастычная праграма. Нават у параўнанні з тым, што было ў Менску год таму, абяцаюць самыя папулярныя беларускія гурты. Вядома ўжо, што выступіць недзе, я думаю, што пасярэдзіне святкавання выступіць вельмі папулярная рок-група «Нізкіс». Таксама будзе Лявон Вольскі, будзе Зміцер Вайцюшкевіч, будзе крутая гарадзенская група «Дзецюкі», дзеля якой, я ведаю, тут ужо людзі пазбіраліся менавіта, каб іх паслухаць. Вот мы бачым таксама, што ўжо за гадзіну прыйшлі людзі з чырвона-белымі сцягамі. Вот адзін хлапец. Але там унутры, дзе знаходзяцца шапікі, дзе будзе фудкорт, дзе можна будзе купіць нейкія сувеніры з беларускай сімволікай, проста з кімсьці цікавым паразмаўляць, дзе можна будзе там выпіць кавы, гарбаты. Там ужо ёсць чырвона-белая сімволіка, нацыянальныя сцягі, там ужо ёсць людзі, усе рыхтуюцца, і таксама мы ўжо тут знаходзімся, напэўна, больш за гадзіну. Увесь час правяраюць гук і абяцаюць, што гук на гэтым канцэрце будзе проста выдатны. Не ведаем, вельмі спадзяемся, што не будзе ніякіх інцыдэнтаў падобных да таго, што адбываліся год таму ў Менску, калі людзей, якія выходзілі за гэтыя рамкі з белымі сцягамі, спрабавалі затрымліваць. Ведаю, што нашы карэспандэнты высвятлялі ў гарадзенскай міліцыі, якое будзе стаўленне да людзей, якія будуць хадзіць па горадні з чырвона-белымі сцягамі, з чырвона-белай сімволікай.
На жаль, нічога уцямнага не ўдалося высветліць, але спадзяемся, што ўсё будзе спакойна. Прынамсі, унутр дакладна можна праносіць бел-чырвона-белую сімволіку, можна праносіць туды ўнутр расцяжкі, увогуле можна прыходзіць са святочным настроем, ну і звычайныя такія ёсць правілы, што нельга браць вадкасць з сабою, нельга браць тэрмасы, з такімі рэчамі пускаць не будуць. А так тут усіх на свяце чакаюць, і вот толькі цяпер пачалі прапускаць, і мы бачым ужо за колькі у нас тут, напэўна, ну, гадзіна афіцыйная да пачатку, і вот ужо людзі стаяць, каб прайсці ўнутр. Канешне, ужо шмат прэсы, вот проста перад намі стаіць тут бай, вот мы бачым, як дастаюць з вялікай торбы маладога чалавека шмат бел-чырвона-белых сцягоў. Дакладна ўся гэтая пляцоўка будзе імі упрыгожаная. І што яшчэ хачу сказаць пра гэтую пляцоўку, бо ведаю, што былі такія нараканні, сумненні, спрэчкі, ці варта было такое асноўнае святкаванне праводзіць у горадні. Канешне, варта. Паглядзіце, які вялікі, які прыгожы гэты парк, як шмат тут прасторы, як шмат людзей тут можа змясціцца. Мы напярэдадні пагаварылі з гарадзенцамі. Гэта такое ўжо вядомае для гарадзенцаў месца, каб збірацца сюды на святкаванне. Год таму сюды таксама прыходзілі людзі, і у розныя часы тут было да 5000 чалавек. Святкаванне было вельмі падобнае да таго, што адбывалася ў Менску. Праўда, трохі паскардзіліся, што Менск перацягнуў да сябе дзецюкоў год таму. Ну, але сёння вот усё сышлося, усе найлепшыя рок-гурты, усе найлепшыя выступоўцы будуць тут. І вот проста перад намі ёсць Антон Матолька, гэта адзін з арганізатараў гэтага святкавання. Увогуле арганізатары кажуць, што не скардзіліся ні на якія збоі ў праграме, ўсё мае адбывацца па плане. Я нагадаю, што з 13 гадзіны пачнецца афіцыйнае святкаванне, і яно працягнецца да 5 гадзіны. Спадар Валер, можа быць, у вас ёсць нейкія пытанні? Александра, скажите, калі ласка, па-за межамі гэтай пляцоўкі, ці вядома пра гэты канцэрт у горадні, ці ёсць нейкая рэклама, ці афішы, ці людзі ведаюць, скажам, тыя, которые ў офлайне, которые не в інтэрнэце? Ведаеце, я сама вот ехала на аўтамабілі сёння зранку ў горадню. Шчыра вам скажу, не бачыла я ніякіх абвестак, ніякай рэкламы. Можа быць, проста я была занятая дарожным рухам, але тут людзі, з якімі мы пагаварылі, гарадзенцы, якія тут нам трапіліся пад нашу камеру, кажуць, што, канешне, горадня, хоць і вялікі горад, але ўсе ведаюць, што тут мае адбывацца. Канешне, людзі ведаюць, што тут будзе канцэрт, канешне, людзі ведаюць, што тут будзе вольскі, што тут будуць дзецюкі, якіх у горадні вельмі любяць. І такога кшталту маштабнае святкаванне проста не можа прайсці незаўважаным. Да таго, я яшчэ раз паўтаруся, год таму тысячы людзей, некалькі тысяч гарадзенцаў ўжо збіраліся тут, каб адсвяткаваць Дзень волі. А ці можна ацаніць маштаб? Яшчэ адна прыкмета, якая звычайна... Хацеў задаць пытанне, ці можна... Яшчэ адна прыкмета, якая можа сведчыць пра тое, што пра свята ведаюць, гэта патрулі дарожнай службы, якія стаяць на пад'ездах да горадні. Я сама іх бачыла, некалькі яны спыняюць аўтамабілі. Ведаю, што людзі ўжо скардзіліся на тое, што догляд такі, надта можа быць пільны, правяраюць і вельмі пільныя дакументы, правяраюць тэхагляд у аўтамабілях. Я сама бачыла, што спыняюць якраз такі аўтамабілі з менскімі нумарамі. Не ведаю, ці звязаны гэта са святам. Бачыла людзей з бел-чырвона-белай сімволікай, якія ехалі са мной разам па дарозе ў горадню. Спадзяюся, што людзі ўсё ж такі едуць. І, дарэчы, тут мы бачылі ўжо некалькі аўтобусаў ад'ехалі. Ведаю, што былі арганізаваныя такія туры сапраўды на святкаванне Дня волі ў горадні з Менску. Нам тут сказалі, што звычайна і з Ліды, з Ваўкавыску падвіваюць. Пад'язджаюць людзі. Я прашу прабачэння, вельмі вялікая разбежка па часе, пакуль моё пытанне да вас даходзіць. Можа, вы абскачуеце. Хацеў спытаць, ці сапраўды ёсць масавая паездка турыстаў з Менска, з іншых гарадоў, ці толькі гарадзенцы? Ці шмат вы бачылі машын з менскімі нумарамі, ці цягнікамі прыязджалі шмат? Ці можна сказаць, што гэта агульнанацыянальнае святкаванне, але не толькі гарадзенскае?
Ведаю, што яшчэ ў чацвер была інфармацыя, што на цягнік, які самы найбліжэйшы да пачатку святкавання ўжо былі раскупленыя квіткі. Спадзяемся, што, канешне, гэта было звязана менавіта з тым, што людзі ехалі на канцэрт. Ведаю, што былі праблемы у тых, хто хацеў дабірацца на такіх грамадскіх маршрутках. Бачыла ў сацыяльных сетках вельмі шмат абвестак пра тое, што вот у мяне ёсць вольнае месца ў горадню, калі ласка, далучайцеся, ці наадварот людзі шукалі месца, каб падсесці да кагосьці ў машыну. Пакуль яшчэ, я думаю, вот я бачыла два вялікія аўтобусы, якія сюды пад'ехалі. Яны на свята ці не на свята, не магу сказаць, але думаю, што калі гэтыя аўтобусы арганізаваныя з'явяцца, то яны ўсё ж такі будуць бліжэй да пачатку святкавання. Гэта 13-я гадзіна, то бок нам яшчэ цэлая гадзіна да таго, каб свята пачалося. Дякую, Александра. Карэспандэнтка Радыё Свабоды працуе ў горадні. Зараз ім таксама трэба прайсці праверку праз гэтыя металашукальнікі і пака пачаць працаваць ужо, калі будзе больш пачынацца канцэрт, калі пачнуцца выступы, пагутарыць з людзьмі, паказаць знутры, як рыхтуецца, як арганізоўваецца гэтае святкаванне 101-х угодкаў Дня незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, Дня волі ў другой сталіцы Беларускай Народнай Рэспублікі, горадні. Ну а тым часам у нас ёсць магчымасць паказаць, як ішла падрыхтоўка, паказаць арганізатараў. Калі ласка, прашу відэа. Калошкі парк у гародні – гэта самы цэнтр гістарычны нашага гораду. Адсюль пешкі да цэнтральнай плошчы нашага гораду. Не больш 7-8 хвілін прагулачным крокам. Ад вакзалаў да цэнтральнай плошчы прыблізна такая самая адлегласць, то бок з любога вакзала да месца святкавання дабрацца можна за 20 хвілін. Тэрыторыя не будзе агарожана металічнымі турнікетамі, будзе два вялікіх пункты пропуску пачатку алеі і з боку калоджы. Вось, там будуць працаваць супрацоўнікі міліцыі з металашукальнікамі, таксама правяраць наяўнасць у людзей, которые прыйдуць, рэчаў, которые забаронены заканадаўствам. Все, што можа нагадваць зброю ці выкарыстоўвацца як зброю, забаронены шкляны посуд, на жаль, забаронены тэрмасы непразрыстыя. Але гэта вырашальна, таму што ў нас запланаваны дастаткова вялікі фудкорт і гарячую каву ці гарбату можна заўсёды набыць тут. Тое, што мы працуем у вельмі экстрэмальных умовах. Узгадненне аб правядзенні мерапрыемства мы атрымалі толькі ў панядзелак увечары. Фактычна на всю эту падрыхтоўку у нас ушло 4 дні, і тое, што мы паспелі зрабіць, мне здаецца, вельмі вялікі аб'ём працы. Я спадзяюся, што тыя высілкі, которые каманда прыкладае на сённяшні дзень, дазволяць в тых умовах, которых мы маем, апавясціць максімальную колькасць людзей, таму што падзея сапраўды вартая як у нацыянальным маштабе, у нацыянальным плане, так і у культурным і забаўляльным плане таксама выдатна, таму што такога канцэрту, такога мерапрыемства ў гародні я за свае амаль 40 гадоў не памятаю. Гэтак Вадзім Саранчукоў, адзін з арганізатараў святкавання Дня волі, напярэдадні нам расказваў, як ішла падрыхтоўка, вось сказаў пра нейкія складанасці, але тым часам мы бачылі, які прыгожы гэта парк, якая прыгожая рэчка Нёман, які прыгожы храм старажытны беларускі, што сапраўды гэта вельмі файнае месца і варта туды прыехаць і прыйсці, паўдзельнічаць, паглядзець, ну альбо глядзець стрым Радыё Свабода, а мы будзем працаваць неабмежавана, колькі будуць падзеі, колькі будзе святкаванне, якія будуць выступы, мы будзем паказваць. І спадзяемся, што без нейкіх дробных непаладак, што будзе сігнал. У адрозненне ад таго, што 10 год назад святкаванне ў Менску оно было азмрочана гэтымі. Спадзяемся, гэтым разам не будзе такіх непаладак. А тым часам давайте паглядзім, якая схема вось гэтага святкавання у Калоскім парку на беразе Нёмана у горадні. Тэрыторыя святкавання не такая ўжо і маленькая, там змяшчаецца 1000 чалавек. Вось і галоўнае месца, дзе будзе адбывацца святкаванне, гэта сцэна. Сцэна ўжо змантаваная, яна тая самая, што была летась у Менску. Ёсць два ўваходы, дзе правядзецца праверка, і ёсць адпаведныя, бачыце колькі, 6 кропак харчавання, там можна будзе закусіць нейкім бутербродам і выпіць гарбату. Алкагольныя напоі забароненыя, таксама як і тэрмасы. Ёсць таксама прыбіральні, куды можна выйсці, і фактычна можна цэлы дзень у гэтым месцы знаходзіцца да 17 гадзін.
О 12-й гадзіне у Каложы пачаўся, у самом храме пачаўся малебен за Беларусь. Ён якраз мусіць закончыцца да пачатку канцэрту. Вось, а пасля завяршэння канцэрту о 17:30 у фарным касцёле каталіцкім таксама будзе імша за Беларусь. Гэта такая як бы важная асвячэнне і каталіцкай, і праваслаўнай канфесіяў за Беларусь, не за незалежнасць Беларусі. Вось, нашыя карэспандэнты таксама прайшліся па гарадзенскіх вуліцах і распыталі людзей, а што ж яны ведаюць пра Дзень волі, пра гэтае святкаванне, ці чулі і ці пойдуць на яго. І вось гэты вокс-поп мы зараз гатовыя уключыць, каб вы пабачылі, што ж думаюць гарадзенцы пра свята, якое прыйшло да іх. А увогуле, что такое День воли, ведаете? Воля, что? Свобода? 25 сакавіка кожного года адзначаецца. Ведаете такое свято? Не ведаю. День утварэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Надо же, здорово. Вельмі здорово. Обовязково приду. Ведаеце, што заўтра Дзень волі ў гародні святкуецца? Нет. А ведаеце увогуле, што такое Дзень волі, які адзначаецца 25 сакавіка кожны год? Нет. Беларуская Народная Рэспубліка, ведаеце, што такое? Мимо ушей, наверное, пропустила этот праздник, потому что я не слышала. Дзень волі адзначаецца. Чулі такое? Нет. А што такое Дзень волі, ведаеце? А што такое Беларуская Народная Рэспубліка, ведаеце? Больше по-польской. Да, ведаю. Адкуль? Ну, не знаю, так получилось. А В ну, Павловском дзе? парке. Пойдете? Не пойду. А чаму? Ну, у меня другие дела на это время. А что это за свято такое? Что святкують? Ведаеце? Ну, весьма приблизительно, если честно. Ну, наприклад, что это? Ну, освобождение от чего-то. Я, если честно, слабо понимаю. Двіж які-небудзь, хай будзе ў нас. Хоць які. Добрый, не вельмі добрый, але, как-то говорится по-русски, плохой пиар это тоже пиар, правильно? Ну, День воли, ну, добрый, хай День воли. Будзе, не ведаю, там, Новый год, хай Новый год. Абы у заки не покидали. А так, хай святкують. Нет, мы, конечно, были бы очень рады и будем рады, пусть гости приезжают, но мы, к сожалению, не в курсе к нашему стыду. А вы ведаете, что это за свято? Сами пойдете, наверное? Пойду. Пойдете, выбираетесь? Так. І йду послухати концерт Леона Вольського, хто ще там буде. Крама приїжджає, так? Ось. Їх хочу побачити, хочу їх послухати. Приємно. Вось так гарадзенцы гаварылі пра Дзень волі, пра тое свята, якое сёння ў гэтыя хвіліны арганізоўваецца, пачынаецца ў іхнім горадзе. Як мы бачым, мала хто ведае, што ёсць гэтае свята, што яно азначае. І, відаць, это вельмі добра, што арганізатары Дня волі з Менска прыехалі да гарадзенскіх арганізатараў, што яны зрабілі свята, і што людзі прыйдуць і, напэўна, будуць больш ведаць і пра сваю гісторыю, і пра музычныя гурты, якія выступяць, і пра розныя важныя палітычныя справы, якія будуць абмяркоўвацца на гэтым свяце і ў кулуарах, і са сцэны. Вось. Але першапачаткова ішла размова пра тое, што галоўнае свята все-таки будзе ў Менску, у сталіцы Беларусі. Не ўдалося дамовіцца, паразумецца з уладамі Менска, арганізатарам гэтага свята. Вось, некалькі заявак было, некалькі паходаў да ўладаў. Вось, адмовіліся ўлады надаць пляцоўку, як летась, у цэнтры Менска, і таму вырашылі, што все-таки не пагаджацца большасць, скажем, арганізатараў з такімі пляцоўкамі, як Бангалор ці Кіеўскі сквер. Вось, частка пагадзілася, што завтра пойдзе, і завтра будзе канцэрт таксама ў Менску, але гэта будзе частка толькі ўсяго святкавання. Прынцыповае пытанне, што ў цэнтры горада ўлады не дазволілі сёлета святкаваць 101-й угодкі Беларускай Народнай Рэспублікі. Вось, і прычым якраз яшчэ Александр Лукашенко асабіста выказаўся супраць таго, што можна было, што была прапанова на стадыёне Дынама. Гэта ён як асабістую абразу палічыў. Тым не менш, пытанне застаецца, ці варта ўладам, ці варта гараджанам арганізоўваць такія святкаванні ў цэнтры горада, і мы на гэтую тэму пагутарылі з жыхарамі і гасцямі Менску. Если бы это было согласовано, дозволил бы. А в якім формаце вы б хацелі пабачыць гэтае святкаванне? Да, не знаю, национальный праздник. З канцэртам, з салютам ці з чым-небудзь яшчэ?
Не знаю, должно быть народное что-то, мне кажется. Не, А чему? потому что толку все равно с этого фронта нема хорошего. Говорят много, а в итоге паника и больше ничего. Дозволил бы. А в якому форматі хотіли б побачити таке свято? Я не знаю даже. Растерялся, не знаю. Ну, Концерт. мирное что-то, концерт, да. Да нет, наверное, раз людям хочется этот вот праздник празднуют, то почему нет? Вполне возможно. А чому ви дозволили би того? Потому что это история, это было. То есть я думаю, что это ничего такого в этом нет. То есть это можно отмечать, то есть никаких трудностей. Я думаю так. А в якому форматі це вот відмічання мусить бути? Ну как-то, ну как обычно государственные праздники, то есть как и 9 мая. Точно Концертом? так. Да, конечно. С салютом? Да. Я помню прошлые года, что происходило, и как бы если будут такие же ситуации, то что дворы заполнены грузовыми машинами и забирали всех подряд, то я не знаю, поэтому я не хочу как бы даже давать какого-то ответа, может поэтому, потому что я не хочу, чтобы оно так происходило. Как бы разрешили, давайте сделаем все нормально, без вот таких последствий. У Менску таксама пройдзе святкаванне якраз праз дзень роўна ў нядзелю з 12 гадзіны ў кіеўскім скверы. Мы будзем весці адтуль таксама жывы рэпартаж. Вось. А цягам сённяшняга рэпартажу з горадні мы таксама будзем рабіць уключэнне ў менскую студыю. Запрасілі тых людзей, якія не паехалі на святкаванне ў горадню, засталіся ў Менскую, але таксама маюць што сказаць. У прыватнасці гэта мастацтвазнаўства Сергей Харэўскі, які праводзіць у гэтыя хвіліны экскурсію па мясцінах БНР у Менску. Адзін з арганізатараў заўтрашняга святкавання ў Менску Юрась Губарэвіч, ну і вядомы палітык і дзяяч, а таксама удзельнік шмат якіх святкаванняў няволі Зміцер Дашкевіч. Пазней у нашай студыі яны будуць каментаваць і нешта гаварыць пра сваё стаўленне да гэтага свята. А тым часам мы вяртаемся ў горадню, у Калужскі парк. Мы бачым, што там развіваюцца чырвона-белыя сцягі, што ёсць фудкорты, і там жа зноў гатовая ўключыцца да працы наша карэспандэнтка Александра Дэнько. Александра, вам слова, што вы бачыце, ці з кім ужо паспелі пагутарыць? Прайшлі дагляд, вельмі ветліва нас аглядзелі. Не ведаю, ці гэта гарадзінская міліцыя не спытала, насамрэч, можа быць, тут нейкія ўзмоцненыя ёсць атрады з Менскі, але настолькі ветліва, прям вот ёсць клас. Пакуль мы ідзем вот па гэтай вялікай доўгай алеі, тут ёсць з правага боку тут вот фудтракі, вельмі шмат рознай і цікавай ежы ў такіх вот класных аўтамабілях. Там ёсць піца, там ёсць кава, гарбата, там ёсць нейкія бельгійскія фрыткі. І сапраўды тут ніхто не застанецца галодным, калі меркаваць па тым, колькі ёсць людзей і якую цікавую ежу яны тут прапануюць. Ну і вот з левага боку тут размясціліся шапікі з беларускімі сувенірамі, з нацыянальнай сімволікай. Мы тут шмат пабачылі, канешне, людзей, якіх ужо бачылі на святкаванні 100-годдзя БНР у Менску каля опернага тэатру. Ёсць крама «Сымбаль-бай», ёсць таксама крама «Мой модны кут», яна таксама з Менску, я гэта ведаю. І вот мы зараз са спадаром Валерам, які так шмат сюды прывёз. Вы же из Менску, правда? Я не помылила. Крама «Мой модный кут». Добрый день. Что привезли сюда? Ну, все, что дотычится, будем казать, свято. Ну и крыху іншага, нового товару. Вельмі прыемна, што сёння надвор'е спрыяе, што сам Бог нам нават спрыяе, што сонца такое паслаў, што не такі, як учора быў. Я учора, дарэчы, ўжо прыехаў, тут ветруган такі стаяў. Сёння, ну, просто такое, як... Нездарма, можа, зайшоў у Калужу учора, да памалюся. Каб усё было добра. Год таму таксама былі на святкаванні, прадавалі свае. Каля оперна, так, і ўсё з гэтым чырвона-белым нашым намётам, як адметны. Спадзяецеся, што продажы такія самыя будуць у горадні?
в любом выпадку я, будем казать, не расчаваны не буду, тому что мне вот тут уже багаття, уже говорить, весь вынік уже у настрої, весь вынік, ну, будем казать, такий контекст не тільки політичний, а свято, ой, привітання. А що найлепше продається, скажіть? Найлепш лідер продажу, коли по минулому году, коли оперна, зрозуміло, стяги. Стяги різних помірів, тому навіть ми їх, може, маловато взяли, але і у нас в Симфолі тоді просто їх розібрали, і люди вже не... Чого ж ви так мало їх набрали? Зрозуміло. Вот одна з крамаў, яка привезла з Мінську. Дякую вялікі. 2019, ви що? Дякую вялікі. Дякую. Одна з крамаў, якая прыехала з Мінску і привезла свой тавар. І спадар Валерый, ён таксама прадаваў свае тавары год таму, калі святкавалася 100-годдзе БНР. Ну, скажа, што спадзяецца, што тут таксама будуць някепскія продажы і найбольш, што людзі хочуць купляць і што карыстаюцца побытам, гэта чырвона-белыя сцягі. Вот за той час, што літаральна 10-15 хвілінаў, якія мы тут знаходзімся, паглядзіце, ўжо пабольшала людзей. Людзі ўжо падбіраюцца да сцэны, там цяпер ўсё яшчэ працягваюць гурты правяраць гук, настройваюцца. Мы бачылі, як спадар Зміцер Войчушкевіч падыходзіў да сцэны, якраз такі, калі мы тут рыхтаваліся да эфіру, ён таксама будзе удзельнікам гэтага святочнага канцэрта. Вот, глядзіце, вот ужо дзяўчынка купіла сабе чырвона-белы сцяжок. Добрый день, спадар Павел. Радио Свобода у прямым эфире. Скажите, калі ласка, якія настроі у вас на сённяшняе свято? Ну, пакуль што шыкоўны настрой, таму што сапраўды, ну, атрымліваецца, што мы сёння агародні як бы перахапілі ініцыятыву, ну, хутчэй не ініцыятыву, а эстафету мінулага году ў Менску, і сёння павінна тут адбыцца свята, вось і ўсё. Ёсць нейкая канкурэнцыя паміж Менскам і Агародні? Не, гэта абсалютнае глупства, таму што мы адна краіна, і для нас сапраўды вельмі прыемна, і нават у пэўным сэнсе велізарнейшая адказнасць, каб сапраўды адбылося свята, людзі ў Беларусі, нават у Менску, у ўсіх іншых гарадах убачылі, што неважна дзе, сталіца, не сталіца, але свята адбываецца. Як вы думаеце, колькі людзей прыйдзе? Хацелось, каб вельмі шмат, розныя абсалютна ацэнкі, але ёсць такі невялічкі непакой, таму што вельмі шмат, апошні, я б нават сказал, гадоў 20 тут так душылі грамадзянскую супольнасць і нармальных людзей, што і застрашвалі, што, канешне, ёсць такая маленькая верагоднасць таго, што людзі ўсё ж такі яшчэ не здолелі як бы абудзіцца трохі ад этого страху, але спадзяемся, што ўсё ж такі прыйдуць. А скажите, калі ласка, была нейкая адмысловая атмасфера, не знаю, з боку міліцыі, можа быць, у горадні, рыхтавалася да гэтага свята? Вот, напрыклад, у Менску, ну, спрабавалі затрымліваць некаторых актывістаў, міліцыян. Ну, мы не заўважылі, вось, як бы, як звычайныя гарадзенцы, актывісты не заўважылі нейкай, вось, што тычыцца міліцыі. Здаецца, што арганізатары нават казалі, што контакт быў абсалютна нармальны. Ведаем, што студэнтаў, канешне, вельмі моцна паддушвалі, ганялі. Вось, ну, паглядзім, які будзе вынік. А было рэклямы дастаткова? Бо ў мяне вот пыталіся з Менску, ці ёсць рэкляма ў горадні. Я не бачыла, просто шчыра скажу. Ці людзі проста простыя людзі, якія могуць ісці па вуліцы, ці яны будуць ведаць, што сюды трэба прыходзіць? Як увогуле інфармацыя? Праблема ёсць, таму што, здаецца, калі не памыляюся, ў панядзелак, то бок за 5 дзён, па-моему, да акцыі было дазволена, у сэнсе атрымалі дазвол арганізатары, і тады ўсе сілы, канешне, былі кінутыя на тое, каб інфармаваць гарадзенцаў. Больш, канешне, гэта быў інтэрнэт, былі сацыяльныя сеткі. Ведаю, што не паведамлялі раней, таму што баяліся, што можа быць з гэтай прычыны, з таго, што будзе зараней паведамлена месца і час і святкавання, то адмовяць наогул у правядзенні гэтай акцыі. Таму спадзяемся, што інтэрнэт сёння настолькі магутны, што гарадзенцы дазнаюцца. Прынамсі, як я шоў сюды, ще сколькі там, гадзіна 45 хвілін да пачатку, а людзі ідуць. Гэта ваша дачушка? Так. А можна да яе звярнуцца? А як зваць? Ніна. А мы ў жывым эфіры Радыё Свабода, і цяпер цябе бачаць, я думаю, ну, вот я не ведаю, колькі нас глядзяць. Я думаю, што сотні людзей уже мусяць глядзець. А што, ты сапраўды валанцёр, што ты будзеш тут рабіць? Ну, не ведаю. Мой тата валанцёр. Тата валанцёр. А што гэта за сцяжок у цябе? Мне толькі што купілі. Беларускі. А што за свята сёння? Дзень волі. А што гэта за свята такое? Ну, калі Беларусь вызвалілася ад іншых краін і стала адной краінай свабоднай.
Вау, круто. Такое крутое тлумачэнне. Не кожны можа так коротка і прыгожа патлумачыць, што гэта такое. А ты думаеш, тут музыка будзе такая, якая табе цікавая? Ты любіш якія-небудзь гурты, якія тут будуць? Ну, я ведаю, якія там людзі, якія будуць спяваць. Кагось ты ведаеш, да? Так. А каго? Лявона Вольскага? Так, яго ведаю. А песню якую-небудзь Вольскага ведаеш? Якую хочаш, каб ён заспяваў? Тры чарапахі. Тры чарапахі. Мы зараз попросім спадара Лявона Вольскага, каб ён тут абавязкова заспяваў тры чарапахі. Гэта Інна. Інна валанцёр. Інна ведае, што сёння за свята. І просіць у спадара Лявона Вольскага. Інна ўжо тата цябе кліча. Спадар Павел Мажейка был у нас і ў эфіры са сваёй дачкой Інай. Спадар Павел вядомы ў горадні чалавек, журналіст. І таксама Інна, я думаю, што вот не спыталася, колькі ёй гадоў, напэўна, гадоў 7-8. Інна вельмі просіць спадара Лявона Вольскага, каб ён заспяваў сёння песню «Тры чарапахі». Гэта любімая песня, напэўна, ўсіх дзетак, якія тут сабраліся. А іх ужо вот мы бачым ёсць трохі, бо людзі прыходзяць з сем'ямі, людзі прыходзяць з дзецьмі, і гэта таксама адметнасць гэтага свята, якая з'явілася так масава, можа быць, год таму. Я бачыла сама каля опернага тэатру, на плошчы было так шмат людзей, просто з вазкамі, з немаўлятамі, з маленькімі дзецьмі, што летась арганізатары нават зрабілі такую адмысловую дзіцячую праграму. А вот зараз мы можам злавіць Паўла Белавуса, калі ён нам зможа спыніцца. Павел, прывітанне, радыё Свабода ў жывым эфіры. Якая абстаноўка? Всё па плане? Все по плане. Милиция скончыла праверку тэрыторыі, уже пачалі запускаць людзей, таму мы ўсіх чакаем, прыходзьце, нейкіх там крытычных момантаў ці нейкіх. Все добра, музыкі на месцы, артысты на месцы, апарат працуе, таму мы чакаем людзей толькі. Скажи, калі ласка, а хто ў праграме з гуртоў, ці няма ніякіх зменаў? І ці можаш ты расказаць, хто будзе, каб людзі ўжо даведаліся, на каго прыходзіць і калі? Так, учора мы аб'явілі апошні наш сюрпрыз. У гародні у іх быў канцэрт у гурта «Нізкіс» учора, і вось яны вырашылі застацца і сёння адкрываюць праграму гурт «Нізкіс». Далей у нас Зміцерова Тюшкевіч, «Дай дарогу», «Дзіцюкі», Лявон Вольскі і гурт «Крама». Бок усе лепшыя, і вядзе сённяшнюю імпрэзу спадар Памідораў. Летась, я памятаю, было вельмі шмат выступоўцаў. Звярталася Святлана Алексеевич, Нобелевская лаўрэатка па літаратуры, да ўсіх, хто сабраўся святкаваць. А сёння ёсць якія-небудзь паважаныя, аўтарытэтныя людзі, якія могуць выступаць тут са сцэны і звяртацца да людзей? Так, зразумела, што будуць выступы. Я, на жаль, не адказны за частку выступаў. Это вам трэба... Збольшага будзе большасць такіх выступоўцаў менавіта гарадзенскіх, гісторыкі, інтэлігенцыя, вядомыя людзі, палітыкі. Наконт асобаў гэта не да мяне, кажуць. Там у Эдуарда спытайце, ну, у адказных за праграму. Окей. Я бачу, што вельмі шмат дзяцей, і летась ведаю, што была адмыслова нават дзіцячая праграма на свяце, і быў дзіцячы гарадок, а для горадні што-небудзь такое планавалася? Вось на гэтае пытанне таксама не адкажу. Гарадзенцы займаліся, павінна быць дзіцячая пляцоўка, але гэта трэба у гарадзенскіх актывістаў. Ці даехала яна, ці ўсё добра? Ну, я не адкажу на гэтае пытанне. Вось трэба менавіта, бо мы аб'ядналіся, то бок гарадзенцы пытаннямі на месцы займаліся, мы больш такімі стратэгічнымі, там, давоз артыстаў, абсталяванне, сцэна, прамоцыя, медыйная кампанія, візуал і ўсё астатняе. Яны ўжо менавіта мясцовыя пытанні вырашалі. Добра, тады спытаюся, летась раздавалі вельмі шмат такіх прыгожых праграмак і ўвогуле інфармацыі пра свята, што такое дзень волі. І тады я памятаю, што менавіта па праграмках вы палічылі, колькі людзей прыйшло. Сёлета што-небудзь такое? Ну, тут разумееце, што ў нас аврал, да, што ў мінулым годзе мы атрымалі дазвол за 4 тыдні, у гэтым годзе за 6 дзён. І фізічна проста ў нас не хапіла часу яшчэ зрабіць праграмкі, вось там нейкую паліграфічную прадукцыю, ну, проста не паспелі, бо было больш першапачатковых пытанняў, таму не рабілі мы праграмкі. І вось асноўная, ну, то бок паклалі
асноўную працу на тое, каб все ж таки зрабіць саму праграму добрай. Таму праграмак, на жаль, не будзе. Але спадзяюся, ну, там у інтэрнэце розныя ацэнкі. Хтосьці там і мне аж там ножом па сэрцы кажа, што будзе толькі 500 чалавек, хтосьці кажа, там, як, напрыклад, Андрэй Дынько з Нашэнівы, што будзе максімум 3000. Былі там каментары, што па любасу будзе 25 000. Ну, я як бы поставіў на 10 000 і больш. Вось, ну, колькі будзе, бо сапраўды, ну, ёсць праблемы. Па-першае, як бы мы планавалі тумбы па гораду, тумбы нам не дазволілі. У апошні момант, ну, павесіць афішы на тумбы не дазволілі. Зараз ідзе інфармацыя, што там студэнтаў не пускаюць, нейкія заняткі зрабілі, у працоўных калектывах там пальцам пагражаюць, што не прыходзьце сюды. Таму, ну, ёсць вось такія непрыемныя моманты. Таму, але, ну, я спадзяюся, што са свайго боку мы зрабілі ўсё, і глядзіце, якое цудоўнае надвор'е, яно яшчэ ў 2 разы лепш, чым у мінулым годзе. Таму, ну, надвор'е спрыяе, і ўсё спрыяе. Таму, ну, вельмі хочацца, каб было сапраўды шмат людзей. Дзякуй вялікі, Павал Белаус, адзін з арганізатараў сённяшняга святкавання. Павал, яшчэ абавязкова падыдзем на працягу гэтага дня, таму што святкаванне будзе, па-першае, яно яшчэ нават не пачалося. Афіцыйны пачатак з 13 гадзіны, цяпер людзі толькі збіраюцца. Музыканты правяраюць, як яны будуць гучаць на сцэне, бо канцэрт гэта адна з асноўных частак свята. Тут збіраюцца, адкрываецца фудкорт, кава, гарбата, піца, піца для таго, каб людзям можна было паесці і не згаладацца. Адкрыліся, рыхтуюцца крамы з беларускай сімволікай, сувенірамі. Бачыла вялікі стэнд з кнігамі выдавецтва «Архе». То бок, ну, поўны набор усяго, што можа зацікавіць, быць карысным для чалавека, які прыйшоў адсвяткаваць Дзень волі ў горадні. Тут ужо падрыхтаваны. Цяпер мы набліжаемся да сцэны. Вось так вот. А вот у нас ідуць гарадзенскія арганізатары. З Гарадзенска паспрабуем. Ці ёсць у вас час, спадар Вадзім Саранчукоў, адказаць на пытанне Радыё Свабода ў жывым эфіры? Скажыце, калі ласка, задавала гэтае пытанне ўжо Паўлу Белавусу. Сказаў, што вельмі шмат працы на сябе ўзялі гарадзенскія арганізатары. Ці ўсё па плане цяпер ідзе? Абсолютно. Не глядзячы на тое, што на падрыхтоўку ўсю у нас было толькі 4 дні, фактычна, мы выканалі всю тэхнічную частку, которую планавалі сабе. У нас гатовая сцэна, у нас гатовы фудтрак, у нас гатовы кропкі, дзе працуюць рамеснікі, ёсць кропка, дзе можна адпачнуць з дзецьмі, ёсць асобна пляцоўка, дзе сталыя людзі могуць пасядзець на крэслах, калі раптам стоміцца падчас выдатнага 4-гадзіннага канцэрту. У нас паўгадзіны да пачатку, таму усе тыя, хто яшчэ не паспеў да нас даехаць, калі ласка, далучайцеся, даязджайце. Сёння будзе вельмі выдатны дзень, надвор'е просто супер. Я ўпэўнены, мерапрыемства будзе вельмі добрае. Чым горадня збіраецца здзівіць усю Беларусь, якая звыклася, што святкаванне Дня волі праводзіцца ў Менску звычайна? Ну, на самой справе я абсолютно перакананы, што святкаваць Дзень волі трэба ў кожным доме, ў кожным горадзе, ў кожнай вёске. Таму чым больш такіх святкаванняў будзе па ўсёй Беларусі, тым лепш. На самой справе для гародні такое мерапрыемства такого маштабу, з такім складам выступоўцаў, яно унікальнае. Я на сваёй памяці не памятаю такіх прэцэдэнтаў. Таму яшчэ раз паўтаруся, сёння ўсё будзе вельмі добра. Ну, сакральнае пытанне вам задам. Горадня ці гародня? Гародня. Ясна. Спадар Вадзім Саранчукоў, адзін з арганізатараў Дня волі з гарадзенскага боку. А мы, нагадаю, мы у горадні. Таму што сёння тут святкуюць Дзень волі і чакаюць, што збярэцца. Вот Павел Белавус кажа, што збярэцца каля 10 000 чалавек. Гэта, па маім меркаванні, гэта вельмі рэальна. Глядзіце, што за паўгадзіны тут ужо, напэўна, я думаю, што ўжо 1000 чалавек ужо на ўсёй прасторы знаходзіцца, калі ўлічыць тых, хто яшчэ цяпер стаіць у чэргах на праверку. Вот з'яўляюцца бел-чырвона-белыя сцягі і тыя шапікі, якія прывезлі сёння сюды прадукцыю сваю з бел-чырвона-белай сімволікай, таксама запасліся сцягамі і кажуць, што гэта самае будзе распаўсюджаны сёння тавар. Вот мы... Раз, два. Так, давайте мы покажем сцену. Раз, два. Вось тут о 13 гадзіне пачнецца урачыстае святкаванне. Яно будзе складацца з музычнай часткі, магутнай проста музычная частка сёлета.
абяцаюць арганізатары і вельмі ганарацца тым, што яны угаварылі, пераканалі выступіць на святкаванні Дня волі вельмі папулярную беларускую рок-групу «Нізкіс», і яна, напэўна, будзе выступаць, ну, напэўна, першай ці адной з першых, наколькі я памятаю па той інфармацыі, якую нам давал Павел Белавуз. Таксама будзе выступаць Мізер Васюшкевіч, будзе выступаць крутая гарадзенская і любімая гарадзенцамі група «Дзецюкі», будзе выступаць Лявон Вольскі, мы для яго ўжо маем замову ад дзяўчыны, ад дзяўчынкі Іны, і яна вельмі просіць, каб спадар Лявон заспяваў «Тры чарапахі». Ну і паміж музычнымі выступамі са сцэны да ўсіх, хто прыйшоў святкаваць Дзень волі, будуць звяртацца знакавыя для горадні, знакавыя для Беларусі людзі. Як кажа Павел Белавуз, гэта інтэлігенцыя, гэта гісторыкі, пісьменнікі, тыя людзі, з якімі важна і прыемна адзначыць Дзень волі па ўсёй Беларусі. Ну, вядоўцам гэтага ўсяго свята са сцэны будзе Александр Памідораў. Менск, может быть, есть у вас пытанні? Што вам яшчэ паказаць цікавага? Александра Дынько застаецца на сувязі, завядзе стрым радыё «Свабода» з узгорадні, з Калоўскага парка, дзе вось літаральна праз 20 хвілін павінен пачацца ўрачысты канцэрт і мітынг з нагоды 101-й гадавіны абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі Дня волі. Такім чынам, галоўная пляцоўка для святкавання гэтага юбілею, гэтых угодкаў, гэта горадня, і Александра актыўна працуе, паказвае нам, як выглядаюць людзі, што яны кажуць, што яны хочуць. Александра, нам было б цікава, канешне, пабачыць, як там рыхтуюцца музыкі, бо ўжо зачакаліся. А па-другое, калі будзем магчыма паглядзець, як і натоўпы там сапраўды, сколькі шмат там людзей стаіць, ужо падрыхтаваліся зайсці, чакаюць чаргу, каб прайсці на гэтую цудоўную пляцоўку ў сонечны дзень. Ці можам бліжэй да музыкаў падысці? Бо там чую нейкія гукі. Бліжэй да музыкаў. Ведаеце, мы гукі ёсць, сцэна ўжо пустая. Я не ведаю, напэўна, скончылі правяраць гук і настройвацца, і таму ўжо рыхтуюцца да пачатку. Не магу паабяцаць, што мы зможам трапіць унутр да музыкаў, таму што, ну, пакуль што яшчэ не спрабавалі гэтага зрабіць. Вот мы тут каля аднаго з уваходаў на пляцоўку. Вот цяпер гэты смешны эпізод, які вы назіралі, гэта спадар Антон Матолька і Эдуард Пальчыц разбегліся перад камерай. Окей. Таму, што кажуць, што яны вельмі моцна занятыя і яны працуюць. Мы ведаем, што не было проста арганізаваць гэтае святкаванне ў горадні, і дазвол далі ўсяго толькі за 6 дзён. Людзі сапраўды стараюцца, прадпрымаюць усе намаганні, каб яно было настолькі ж святочным і маштабным, як і свята каля опернага тэатра год таму, калі святкавалі 100 год абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну і прынамсі атмасфера вось гэтага свята. Людзі вясёлыя, людзі вельмі святочныя, людзі вельмі такі зычлівыя адзін да аднаго, можа быць, таму што ў горадні трохі паменш людзей, яны сапраўды так ведаюць адзін аднаго. Атмасфера вельмі прыязная. Ўсё ж такі, я спадзяюся, што Эдуард Пальчыц вяртаецца да нас. У нас ёсць бейджыкі, вось такія бейджыкі ёсць для таго, каб вось такія бейджыкі, каб працаваць на Дні волі, калі вы журналісты.
Эдуард, пытаюся ўсім задаю арганізатарам пытанне, ці ўсё па плане. Вот у вашай частцы, я так разумею, што вы адказваеце цяпер за што? Летась вы адказвалі за бяспеку, а сёння якая у вас функція? Адказваю і за бяспеку, за сцэнар, за яшчэ 100-500 задач, за ўсіх гасцей, за шмат чаго. Тут усяго 5 дзён было, таму тут за 1 гадзіну бывае 100 праблем вырашае. Поэтому пакуль вельмі дзіўна, што ўсё больш-менш ідзе без нейкіх накладак, бо калі ў прошлым годзе было 23 дні, то зараз 5. То есть мы ідзем на нейкія сусветныя рэкорды па нейкіх арганізацыях, таму калі хто яшчэ з Гародні ці з Менску не вырашае, ўсё для вас. Яшчэ можна паспець дабрацца, да? А скажыце, калі ласка, былі арганізаваныя аўтобусы нейкія з Менску ці з іншых гарадоў, ці вы ведаеце пра такое? Я бачу, што былі самі людзі рабілі бас-туры. У нас была такая ідэя, але опять сродкаў, якія зараз ідуць у нас у 3 разы менш, чым у прошлым годзе, таму ўжо і часу не хапала. Бо гэта вялізная праца арганізоўваць, і сродкаў не хапала. Таму мы казалі пра самаарганізацыю, каб людзі знаёміліся, падвозілі адзін аднаго, неяк папуткі і гэтак далей. З Менску нас пытаюцца, ці падрыхтаваліся музыкі, у якім яны настроі? Яны вельмі ў добрым настроі. Вось гурт Ніцкі, з якога учора быў канцэрт, ён так натхніўся, што таксама ім патрэбна ехаць вельмі ім патрэбна ехаць у Менск сёння, але яны знайшлі час, першымі будуць выступаць, каб попросту яны для сябе гэта выступаюць, бо для них гэта таксама вялізнае свята. Дзякуй вялікі. Нейкія інцыдэнты вы чакаеце? Рыхтуйцеся да чагось? Мы рыхтуемся рабіць усё для людзей, а да ўсякіх астатніх інцыдэнтаў, спадзяюся, мы гатовыя. Дзякуй вялікі. Эдуард Пальчыс, адзін з арганізатараў. Антон, Антон, няўжо вы настолькі занятыя, што не можаце нам распавесці, з якім настроем вы перавезлі свята з Менска ў Хорадню? Мы ў жывым эфіры, на вас глядзяць як мінімум сотні чалавек. Но я надеюсь, уже и больше. Свято боевое, погоду мы все видим, сцену мы все видим. Артистов мы все слышим. Когда вам говорят, вот вы можете сделать на площадке в Бангалор, или вы можете сделать в Гродно, Гучно. Вот что бы вы выбрали? Мне ў Гродно добра, але мне і ў Менску было вельмі класна. Год таму. Мы еще... Нам тоже, я надеюсь, что людям понравилось, когда получилось все это сделать. Когда еще там весной, летом начинали готовиться, мы все внутри команды говорили, что мы очень мало уделяли силы и времени регионам. И, мол, вне зависимости от того, что будет в Минске, будем по возможности помогать регионам в том числе. То есть это было еще до «Динамо», это было до всех отказов и так далее. Поэтому очень круто, что гродненские организаторы, заявители, они сделали эту площадку. Площадка действительно достойная. Я не знаю, почему в Минске начался кипиш, местный Бангалор только в Гродно. Вот. Мы сделали все, что смогли, чтобы дать людям то, что они... Я надеюсь, что вот после сегодняшнего дня Гродно скажет, такого не было уже давно. И если это люди будут говорить, то значит, оно того стоило. Окей, Антон Матолька, мы спраўдзім якраз такі падыдзем пасля да людзей і спраўдзім, наколькі ім спадабалася святкаванне, якое у тым ліку арганізоўвае і менская каманда, якая адзначылася ўжо на святкаванні 100годдзя абвяшчэння Беларускай незалежнай рэспублікі год таму каля опернага тэатру. Тады на святкаванне прыйшлі 50 000 чалавек. Сёння гэтае свята пераехала ў Хорадню, і Павел Белавус чакае, што будзе 10 000 чалавек. Я таксама бачыла ў сацыяльных сетках разнастайныя прагнозы. Мяркуючы па тым, колькі людзей сабралася тут да пачатку свята, я, канешне, кепска у падліку людзей, но я думаю, што 1500 ўжо ёсць. Можам мы так сказаць, калі параемся з аператарам? 1500 ёсць тут? Цяжка сказаць. Я стаўлю на 1500. І вот гэта ўжо тыя людзі, якія сюды прыйшлі і якія тут ёсць па ўсёй прасторы святкавання.
Спадар Валер, можа быць, мы перадамо вам слова, пашукаем новай цікавай інфармацыі з таго, што тут адбываецца. Александра, я віншую ваша упартасць і настойлівасць. Вы змаглі пагутарыць амаль з усімі арганізатарамі канцэрта на Дзень волі і свята у Калоўскім парку горадні. Это выдатна, і я бачу па гэтым усім, што бачым мірна, спакойна, вельмі прыгожа все адбываецца, ідзе падрыхтоўка, падыходзяць людзі, прыносяць бел-чырвоныя белыя сцягі, ідзе гандаль і з нацыянальнай сімволікай, і нейкімі бутербродамі, і ёсць яшчэ, заўважу бы, вельмі цікавы момант, што ёсць пляцоўка для старшых людзей, якія не змогуць выстаяць увесь час канцэрта, і ім можна дзе пасядзець на крэслах. Это таксама прадугледжана і падрыхтавана на ранейшых імпрэзах, я такога не бачыў. Што выглядае, ідзе падрыхтоўка да вельмі прыемнага і сімпатычнага свята ў горадні, цэнтральнага свята для сёлетнага значэння угодкаў Беларускай Народнай Рэспублікі. Але хочу сказаць, што не толькі ў горадні будзе святкаванне і ў Менску. Праз суткі 24-го о 13 гадзіне ў Кіеўскім скверы пачнецца таксама канцэрт і мітынг святочны. Ну і будзе, канешне, нейкая канкурэнцыя. Хто ж лепей арганізаваў, скажем так, блогеры у горадні разам з мясцовымі актывістамі ці лідары палітычных партыяў правацэнтрысцкага блоку у Менску, у Кіеўскім скверы. Там таксама будзе і фудкорт, там будзе сцэна, будуць выступы. Ну, побачым, канкурэнцыя, яны заўжды ідзе толькі на карысць. Але ў гэтыя літаральна хвіліны таксама праходзяць імпрэзы з нагоды угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі і ў Менску, і ў іншых гарадах Беларусі, і ў вёсках, і ў іншых гарадах свету. Ну, у прыватнасці, у Вільні ўшаноўваюць паўстанцаў 1863-64 гадоў і Кастуся Каліноўскага. Там запланаваныя шэсці, запланаваныя мітынгі, малебны і розныя іншыя імпрэзы. У Купалаўскім скверы ў Менску будзе публічная лекцыя пра айцоў-заснавальнікаў БНР. Сергей Харэўскі праводзіць экскурсію па мясцінах БНР у Менску. І я ведаю, што, канешне, ёсць такія мясціны цікавыя Беларускай Народнай Рэспублікі і ў горадні. Гэтыя будынкі, дзе размяшчаліся органы ўлады Беларускай Народнай Рэспублікі, яны захаваліся. І калі вы зайдзеце, шаноўныя нашы гледачы нашай трансляцыі, на сайт Свабоды, вы можете знайсці іх апісанне, іх фотаздымкі ў цяперашнім стане тых будынкаў, гістарычных будынкаў, дзе роўна 100 гадоў таму размяшчалася другая сталіца Беларускай Народнай Рэспублікі. Даволі немалы час тут знаходзіліся улады Беларускай Народнай Рэспублікі. Тым часам, як адбываліся розныя драматычныя яшчэ ваенныя падзеі пасля таго, як была абвешчана Беларуская Народная Рэспубліка. Прыемна паглядзець, і шкада мне асабіста, што я не знаходжуся ў гэтым светлым цудоўным парку на беразе Нёмана. Сапраўды былі нейкія спрэчкі, тут з'явілася нейкая такая рэўнасць, магчыма, што вось не адмовіліся менскія арганізатары свята да гадавіны Беларускай Народнай Рэспублікі ад Бангалор, ад дазволенай уладамі, скажем так, на высілках Менска пляцоўкі, і паехалі на такую ж пляцоўку у горадню. Не, пляцоўка зусім іншая. Я б не шмат кепска гаварыў пра Бангалор, калі ёсць магчымасць, то можна выступаць і там, і там. Тым часам мы наладзілі сувязь, Александра далей працягвае сваю працу. Александра, давайте вам слова. Найцікавей, канешне, ад вас, ад таго, што адбываецца на месцы святкавання. Александра Дынько, карэспандэнтка Свабоды, працягвае свой рэпартаж. Так, спадар Валер, дзякуй. Я ўжо, вы ведаеце, хоць мы знаходзімся на самай высокай кропцы, але я ўжо нават не бачу ўсіх людзей, якія прыйшлі. Думаю, што іх усё больш і больш падыходзіць, і калі тут людзі казалі, што будуць некалькі сотень чалавек, Павел Белавуз скажуся, што для яго это ножом па сэрцы. Я думаю, што тут ужо ёсць некалькі тысяч чалавек. Можам спраўдзіць гэтыя мае адчуванні у калегі Франака Вячоркі. Франак, я думаю, што ты ішоў ад рамак, бачыў, колькі там людзей, бо мы ўжо досыць даўна знаходзімся на гэтым месцы. Колькі чалавек цяпер? Я налічу 700 чалавек, прыкладна, акругляю. Ой, а мне здаецца, што больш. Няўжо толькі 700? Я налічу 700 чалавек, якія прайшлі праз рамкі, яшчэ каля рамак стаіць каля 200 чалавек, але плюс людзі раскіданыя за сцэнай, паабапал, мы не ўлічваем тых, хто круціцца з гэтага боку парку, хто прысеў на крэслы. Я думаю, што да пачатку канцэрта збярэцца 1500-2
Улічваючы той тэмп, улічваючы, што цягнікі з Менску пад'язджаюць і будзе ў 2 гадзіны з нечым цягнік яшчэ, то пару тысячаў, можа быць, Даніс-Кіс выступа збярэцца. Так, ну, версія Франыка, што цяпер тут каля 1000 чалавек. Ну, можа быць, я все ж таки думаю, што тут 1500 чалавек. Вот мне чамусьці здаецца так. Мы ўжо пабачылі вельмі шмат маладых людзей, вельмі шмат людзей з сем'яў з дзецьмі. Ведаю, што былі праблемы, па-ранейшаму застаюцца штогод з кіраўніцтвам універсітэтаў, якія праводзяць такую працу паміж студэнтамі, фактычна запалохваюць людзей, каб яны не прыходзілі на святкаванне, альбо арганізуюць навучальны працэс так, каб на гэты дзень абавязкова прыпадалі альбо заняткі, альбо нейкія іншыя задачы. Чаму гэта ўсё адбываецца, Франак, як ты думаеш? Сапраўды так, праз тэлеграм-чаты ў кантакце дэканы ці арганізатары групаў універсітэтаў у горадзе не толькі рассылалі паведамленне альбо каб не хадзілі, альбо каб выязджалі з гораду, альбо наадварот, каб заставаліся ў горадзе і ставілі пазаклясныя заняткі тут. Але я думаю, што это моцна не паплывала. Бальшыня тых, хто прыйшоў сёння, мы бачым, гэта студэнты, можа быць, школьнікі нават, вельмі шмат людзей да 30 гадоў. Многія прыйшлі з сваімі сцягамі, але вось цікава, што вось гэтыя кіёскі, якія для Менску ўжо не рэдкасць, там з рознай сімволікай, беларускімі сцягамі, Сімбальбай, Рамановічы, стэнд. Ён для горадні нешта новае. То бок атрымліваецца, што Менск прывёз тут трошкі сваёй гэтай беларускай душы, мяккай беларусізацыі. І многія гарадзенцы, відаць, сёння і прыйшлі на гэтае свята, каб трошкі гэтай менскай беларусізацыі адчуць, удыхнуць, зарадзіцца, натхніцца, будзе бачна. Ёсць таксама, вось я чую у натоўпе скаргі на сувязь. І калегі з тэлеканалу «Белсат», якія таксама вядуць стрым, кажуць, што іх перыядычна прападае сувязь. Тут трэба папярэдзіць нашых гледачоў, што ёсць верагоднасць, што наш стрым будзе абрывацца, перарывацца, але так ці інакш мы здымем усё, і кожны зможа паглядзець на Фейсбуку, на Ютубе запіс канцэрту і запіс сённяшніх выступаў гарадзенскіх палітыкаў, актывістаў, культурнікаў. Дарэчы, пра выступы. Цікава, што Ніс-Кіс, гурт, які толькі сёння быў абвешчаны як афіцыйны ўдзельнік лайнапу канцэртнай праграмы, яны ўчора выступалі ў горадзе. У горадзе, тут у горадні, і яны сабралі аўдыторыю некалькі сот чалавек, маладых дзяўчатак, і яны сказалі 2 разы: дзяўчаткі, вы ведаеце, што такое дзень волі? Усе дзяўчаткі падскочылі: да, ведаем. Потым: а вы пойдзеце заўтра на дзень волі? Усе такія: пойдзем. І вось тады мяне ўзнікла адчуванне, што ў прынцыпе горад ведае. Таму што да таго моманту, як Ніс-Кіс абвесцілі пра свой удзел у канцэрце, па горадзе не было святочнага настрою і адчування, што тут усе рыхтуюцца да канцэрту БНР-101, што з Менску прыязджаюць топавыя гурты. Вось, ну і Ніс-Кіс, у прынцыпе, гэта новая аўдыторыя. Гэта, як і дай дарога, гэта тыя людзі, якія ніколі не хадзілі на палітычныя мітынгі, як мне здаецца, на плошчу Бангалора, на Якуба Коласа, ніколі не біліся з міліцыі. І калі яны тут выступаюць, яны прыводзяць з сабой вось гэтае новае пакаленне маладых хлапцоў, дзяўчатак, прыцягваюць іх да беларускай справы, паказваюць, што бел-чырвона-белы сцяг гэта нармальна, што пагоня гэта не забаронена, што ў краіне ёсць альтэрнатыўныя святкаванні не толькі дажынкі БРСМ і камсамол стагоддзя. Вось таму цікавыя працэсы адчуваюцца нават тут, на гэтай пляцоўцы ў горадні. Дзякуй вялікі, Франак. Мы пройдземся, напэўна, туды, паглядзім, вот самі цяпер ацэнім, колькі ёсць людзей, заадно адыдзем ад сцэны, дзе яшчэ нічога не пачалося, але, можа быць, гэты гук трошкі нам перашкаджае, каб пачуць людзей. Франак закрануў вельмі важную праблему з мабільнай сувяззю, і сапраўды летась мы мелі проста значную такую цяжкую сітуацыю з онлайн-трансляцыяй са святкавання каля опернага тэатра. Спадзяемся, што сёння такога не адбудзецца, але ў любым выпадку кожны проста момант гэтага свята вы пабачыце альбо ў запісе, альбо вельмі аператыўна мы паведамім, што тут адбываецца. І я таксама, напэўна, не пагаджуся з Франакам у тым, што не было чуваць, не было адчувальная атмасфера свята. Была, і мы перад гэтым пагаварылі з
гарадзенцамі, і яны нам пацвердзілі, што ўжо гэтая пляцоўка, яна звыклая для людзей, каб прыходзіць сюды святкаваць, у тым ліку і нацыянальныя святы, і летась тут сабраліся тысячы чалавек, тысячы гарадзенцаў, якія прыйшлі менавіта для таго, каб адзначыць стагоддзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Я вот хочу сапраўды пабачыць кагосьці з маладых людзей, сустрэць, спытаць у іх. Заадно паглядзім, колькі сапраўды людзей сабралася каля гэтых шапікаў, каб набыць чырвона-белы сцяг. А вот, можа быць, два хлапцы сядзяць на лаўцы. Можа быць, мы да іх падыдзем. Раптам яны захочуць з намі пагаварыць. Добрый день. А можно до вас звярнуцца ў жывым эфіры? Конечно. А вы з горадні? Да. А вы даведаліся пра гэтае свята і прыйшлі сюды адмыслова, бо я бачу, што у вас есть чырвона-белый сцяжок. Да. Мы каждый год ходим на праздник. В прошлом году были в Минске, да, на БНР 100. Як вы думаете, тут будзе падобна до того, што было ў Менску? Ці вам спадабалася, дарэчы, тады? Мне очень понравилось, как было в Минске. Там было очень много людей. Было очень необычно наблюдать все это вживую, когда люди говорят на белорусском. Вот. А у горадні шмат людей размаўляе по-беларуску? Нет, очень мало. Хотелось бы, чтобы было побольше. А скажите, калі ласка, кажуць, што у горадні студэнтаў не вельмі віталі, калі б яны прыходзілі сёння на гэтае свята, хаця гэта абсалютна дазволенае, і гарадзенскія ўлады пагадзіліся з тым, што яно будзе тут адбывацца. Ці было ў вашых навучальных установах штосьці падобнае? Мы учимся в школе, и нам про этот праздник вообще ничего не говорили. Я даже учительница спрашивал, пойдет ли она, но она, правда, посмеялась и сказала, что не пойдет. Вот. Зразумела. Так у вас вакации просто? Да, выходные. Кого з музычных гуртов хочете почуть? Не ведаю ни одну группу, но хочу услышать, вот в первый раз будет для меня. Первый раз слушать Нискис и еще другие группы, которые здесь будут. Дякую вялікі. Гарадзенскія школьнікі, якія цяпер на вакацыях, вот кожны год кажуць, што яны ходзяць на свята, і ўжо абвясцілі, што пачатак, і гэта быў голас Александра Памідорага. Ёсць нейкія, у Франака ёсць нейкія навіны? Так, все, канцэрт пачынаецца. Сапраўды арганізатары кажуць, што 1500-2,5 тысячы у гэтым прамежку людзей ўжо сабралася. Александр Памідораў павітаў усіх са сцэны, павіншаваў з днём волі, і будзе абвяшчаць зараз першы гурт. Я разумею, што першым выступае Нискис, пра які мы гаварылі, але таксама выступяць гарадзенцы, і будзе цырымонія узняцця сцяга, наколькі я разумею. Але мы пабачым, это будзе зараз ці пазней. Ну так, не будем пакуль раскрываць усе сакрэты, якія ёсць у праграме, бо, канешне ж, арганізатары запланавалі нейкія сюрпрызы. Ну вот голас Александра Памідорава, які будзе вядоўцам сённяшняга святкавання, ужо можна было пачуць. І зараз мы падыдзем бліжэй. Кажуць пра 1500-2000 чалавек, людзей, якія тут знаходзяцца. Яшчэ, Александра, хочу сказаць, што шмат людзей падыходзіць сюды з Каложы. У Каложы адбывалася апошнюю гадзіну адмысловая імша за Беларусь, якую арганізавалі мясцовыя святары, Беларуская праваслаўная царква, у гонар Дня волі. А вечарам пасля канцэрту у 5:30 адбудзецца служба у галоўным касцёле горадні. Атрымліваецца, што і праваслаўныя, і каталікі падтрымалі своеасабліва, як і надзвычайна падтрымліваюць службай, святой імшой, падтрымалі свята. Так, сапраўды, калі ўжо казаць пра ўвогуле святкаванне ў горадні, то, напэўна, яно пачалося з 12-й гадзіны з такой урачыстай імшы ў Калоскай царкве. Можа быць, мы ўжо пакажам сцэну, трошкі папрашу вышэй падняць камеру, каб было відаць, колькі ёсць людзей, колькі ёсць сцягоў, што гэта за людзі, і адметнасць гэтых усіх святкаванняў і летась, і сёння гэта вялікая колькасць моладзі. Яшчэ раз прывітанне! Пацягваемся бліжэй. Ну, бегаць, можа быць, і не трэба, але падыходзіць бліжэй варта. Як настрой? Добра! Поглинаем витамин D, так, от Соненька? А что так вяло? Да, не хотелось, да. Снегу хочется? Нет. Холоду хочется? Зимы на дали хочется? Нет? А чего хочется? Солнца?
свята! Нашого свята! Нашого свята! О, ура! Дякую! Вітаємо Городня! Город, где упершыню была отсвяткавана першая годовина абвяшчэння Белорусской Народной Республики. Официальная другая столица Белорусской Народной Республики. Город Королевский, город Князский. Эй, город, где мы все тут? Ну что, а еще, может, некие столицы тут? Может, Новоградок тут? Есть, ага. А Полоцк? Не доехали, те, может быть, там еще на Новоходе. А Бересте тут? Тут Бересте. А Гомель? А Петриков, может быть? А Витебск есть? Подъезжаете. А Зменск кто? Добра. Так что? Як кажуть, як казали раніше, кворум у нас есть, каб згадать, з чого все починалося. Ці не так? Давайте поспробуем это зробить, як это было ровно 100 год тому назад на першем святковании годовины усталевания БНР. Як 100 год тому назад, як зараз, 100 год, другий год, ці не так? Третья уставная грамота Рады Белорусской Народной Республики. Музыка может быть трохи потишей, а? Народы Беларуси разом с народами России скинули ярмо российского царизму, який найцяжей притиснув бив Беларусь, не питаючися народу, укинув наш край пожар войны, якая чисто зруйнувала города и вёски белорусские. Теперь мы, Рада Белорусской Народной Республики, скидаем з родного краю апошняе ярмо державной залежности, якое гвалтом накинули цары на наш вольный и незалежный край. От гэтага часу Белорусская Народная Республика обвяшчаецца незалежною и вольною державой. Сами народы Беларуси у особе своего установчего сойму постановить о будущих державных связях Беларуси. Белорусская Народная Республика повинна обнять усе земли, где живе и мае лечебную перевагу белорусский народ. Аласне, Могилевщину, белорусские части Минщины, Гродненщины, с Гродна, Белостоком да іншими, Виленщины, Витебщины, Смоленщины, Черниговщины и смежные части соседних губерний, заселенные белорусами. Белорусская Народная Республика подтверждает усе тыя правы и вольность громадян и народов Беларуси, якія обвешаны установленной грамотой от 9 сакавіка 1918 року, обвяшчаючая в незалежности Белорусской Народной Республики. Рада яе покладая свои надеи на тое, что все любящие волю народа допомогут белорусскому народу у полной меры здейснить его политично-державные идеалы. Рада Белорусской Народной Республики. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Со святом мы починаем наше свято! День воли! 100 год! Другий заход! Свет у гэтым святле не ідэальны, не ідэальны, не ведаю я, да ну малацэ, так нереально, все нереально, не веру сабе. Не веру ізноў, цяпер і далей не будем балець,
там, де не було, де і нема нас. Роблю тільки крок і просто лечу, так нереально моя реальность. Не верю себе, не верю и знов. Я буду болеть, я мог утекать, я мог я буду болеть. Я мог утекать, я мог аллея, теперь вдали я буду болеть. Дякую, Аліні, як настрой, сябри? Со святом нас! Ніби крана, я ці слухай, не відчувай, як стала тиха і в моїх очах. Мой белый стяг, не усміхайся і чекай протяг. За кожним кроком сожиті шиня останемся одни, коли застанемся. Ніби ветер вулиця, нехай прикне. Меняется тишина, я натирал заё, и славы висят наших ног. Якби там злик свой замінив, якби там стиснути я усни. Мать мой білий стяг, доволі тяжко тобі пасти. Оргатом зробить твоє тішення, коли застанемся одни, коли застанемся. Кому дано моє серце, моя брама. Як спиняється тишина, дано моє серце, моя брама. Моя думки, моє ім'я, опускаем в это ветер водится, нехай прикметя. Як спиняється тишина. Як спиняється тишина, як спиняється тишина.
тишине. Ну что, сябры, поспеваем крышечку? А там как дальше? Дякую. У червоному застаючися, сам на сам собі, незнайомий не відчуваю час. Я жду устали и мираю, и моглилась до твоих прививок. Он приводил меня к этому, что разбурали нас. Тихо лунная грудь, раю застаться тут. Делай супротив, не рукам, демоны твои, связь уком. Это наша малышать, как прямо море, вечалой. Лукаю жду, отдвигаю, крадучись мы равно не ты. С тобою кинуться и жить зло, и тому видать. Ручки.
застаючися, сам на сам собі, незнайомий, я гуляю в очі, блакитний я, у червоним застаючися, сам на сам собі, незнайомий, я гуляю в очі, блакитний я, у червоним застаючися, сам на сам собі. Дякую велике! Привітання. Я бачу, як зміняний день, около мене горки на колі. Як небосхил покинув тінь, глитаючи слова. Я бачу враз туман в очах, у сочності тихає ходить. Гляди мене, не ведаю. Твои колени, мы с тобой.
Дзякуй! Поспіваємо? Боюсь тебе, и мне теперь немагчыма збегчы от хутких снов твоих аллей. Не быть собой, небо небеспечно. Боюсь тебе, и мне теперь немагчыма збегчы от хутких снов твоих аллей. Мне быть собой, небо небеспечно. Дякую, дорогі сябри. Наступна пісня апошня. Гуантанамо, сябри. Николи не спить мне подуху, небо это твой Днепро, долгий это таешь вода. Сочиняй как сам нас и никому не отдавай. И еще, и потом не здолю. Я зверь, десь хто ти, мой жах, мой пах, мой сенс, до полю я сам жадал, але ж не спинить мне подиху, небо это твой Днепро, долгий это таешь вода. Моя Гуантанамо, сочиняй как сам нас и никому не отдавай. Зачиняй так само нас и никому не отдавай. Дякую, великі сябри, со святом нас! Дякую, сябры, да гурт диски! Диски на дне Цяпер і вы побачили перад сцэнай якраз таки вельмі шмат людзей, якія падпявалі і ведаюць песні гэтага гурта, і
нібыта пагадзіўся гэты гурт паўдзельнічаць у канцэрце, таму што учора ў іх быў канцэрт у горадні і проста са сцэны яны запрасілі людзей прыйсці на дзень волі, мяркуючы па тым, колькі людзей сапраўды тут, якія ведаюць песні гурта «Нізкіс», гэта сапраўды іхныя фанаты, а мы вот выйшлі просто... Добрый день. А можно мы задаем вам питание у прямом эфире Радио Свобода? Что? Мы хотим задать вам питание у прямом эфире Радио Свобода. Вы городянцы? Нет, я из Пинска. Из Пинска? Приехали отмыслово на святость, и вы тут... Я здесь учусь. И вам не погрожали вам за то, что вы сюда придете? Поставили занятия на сегодняшний день во всех группах и потоках и прочее, чтобы мы не попали сюда. А чему вы все-таки решили ризикнуть и прийти? Ну, может, тут музыка добрая? Причин много, да. Музыка и принадлежность к своей стране. Я люблю свою страну и уважаю ее. Что за свято сегодня это? Сегодня 101 год со дня творения, ну, со дня образования БНР. Класс. А какая музыка вам наибольше подобается? Кого вы хотите тут почуть? Ну, вообще, я люблю белорусскую группу Акуте, но я здесь не буду, но Низкис, вот, «Дай дорогу». Ведаете песни, подпевали? А? Ведаете песни их подпевали? Я вот не ведаю ни в одной песни группы Низкис, мне на вот трохи сором. Ну, я ведаю песни, но я не подпевала. Добре, дякую вам велике, со святом. Пойдем далее, поглядим. Вот, добрый день, а это ваш... Мы в прямом эфире Радио Свобода. Это ваш стяг, вы тут купили? Чекайте. Так. Пробачте, я уже с гэтым стягом с 95-го года. Просто с гэтым самим? Не с гэтым. Ну, але до гэтага так само я маю вельмі, скажем так, зроблены фактически своими руками. Яму всего год, ён малады, але спадзяюся, што пачыналася стагоддзя з ім. Я думаю, ён дажыве да сапраўднай незалежнасці. А вы з горадні? Так, я фактично уже городенец. За свои 30 год життя тут можна лічити себе городенцем. І за то маю гонор. Микола Ліміновський. Вельмі приємно, спадар Микола. Як вам сьогоднішнє святкування? Я удзельнічаў фактично у всіх святкуваннях, починаючи з 96-го года. Не, ввогуле. І в Менску, тоді, коли Зіно водив нас на комуністичну, під телецентр. Вот, було моє перше святкування тоді. Ну от, дожив до гэтага. Фактично пропустивши тільки один год. Ну, в Городні ми не завжди проводили. Було добре, було дренно, було по-розному. Але ну, було тут завсёды. Фактично завсёды. Свой перший штраф я заробил тут. Это был 2002 год. Ведаеце, што ў Менску ёсць нават такая трохі рэўнасць, што горадня перахапіла сёлетняе свята Дня волі. Ну, мне все жыццё нас рэўнуе. Бо Городня была заўсёды другой сталіцай на працягу тысячагоддзяў. І яно не змяняецца. Мы робім агульную справу, але Городня мае свой імпэт і свой гонар. Таму прабачаем Мінску. Хай сабе дуюцца. Дякую вялікі, спадар Мікола, гарадзенец з чырвона-белым сцягам, які ён кажа, з 95-го году выходзіць з гэтым сцягам на святкаванне. А вот якраз таки на сцэне выступае вядомы гарадзенскі гісторык, вядомы па ўсёй Беларусі і ва ўсёй Еўропе, гэта спадар Алесь Краўцевіч. І, напэўна, гэта ён мае распавесці людзям, якія сабраліся на святкаванне, ну, некаторыя важныя дэталі пра тое, што такое Беларуская Народная Рэспубліка і што за дзень сёння. Трошкі яго паслухаем і пасля пойдзем да людзей, з людзьмі сапраўды цікава размаўляць. Наш цяжар, наш пункт, наш бар'ер, который мы павінны прайсці. Таму што ва ўсіх краінах, і в Літуве, і в Польшы, і в Чэхіі, и в былой Югославии в республиках день обвящения незалежности под конец Первой световой войны – это национальное свято, это парады, это выступ президента, это свято на ўзроўні ўсёй нации, ўсёй державы. Мы до гэтага часу маем цяжкасці з правядзеннем гэтага свята. Але
мы эту тяжкость перадолеем. И то, что тут я бачу, что пришло столько людей, что столько молодых людей пришло, говорить про то, что будет 25 сакавіка национальным святом Беларуси. Живе Беларусь! Дякую. Дякую великий. Олександр Константинович Кравцевич, ваші аплодисменти. Я бачу, на плечах. Відкалі ожидання залунає вашої стіні горда у повітрі, у піснових крамах, Симбольбай і остатніх крамах, де продається символіка і сувенірна продукція. Є адмыслово мы привезли бесплатные кийки для ваших стягов, так что можете звертаться. Мы протягиваем вести живую трансляцию з свята концерта у Городні у гонор 101-х угодкаў абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, свята волі і незалежнасці, якое з першай сталіцы Беларускай Народнай Рэспублікі пераехала ў другую, у Горадню. Вельмі цікавы канцэрт. Гурт «Нізкіс» выступаў, Алесь Карацевіч гісторык падтрымаў. Зараз Дміцір Вайцюшкевіч рыхтуецца да выступу, і мы гэта пабачым. Фонам будзе ісці гэтая трансляцыя з Горадні, а мы тым часам некалькі хвілін літаральна хочам распытаць пра арганізатара альтэрнатыўнага канцэрту, скажем так, умоўна гарадзенскую менскага канцэрту, які пройдзе на дазволенай уладамі пляцоўцы ў кіеўскім сквере заўтра о 13 гадзіне. Это Вірась Губарэвіч, он прыйшоў да студыю, у менскую студыю «Радыё Свабода». І вось скажыце, калі ласка, ваш канцэрт, мы зараз крыху паглядзелі, як адбываецца канцэрт з Горадні, будзе лепшым, цікавейшым, ці ёсць канкурэнцыя паміж арганізатарамі двух канцэртаў святаў? Ну, па-першае, не трэба супрацьстаўляць, гэта не альтэрнатыўны канцэрт, гэта адзіная святочная пляцоўка ў цэнтры Беларусі, у беларускай сталіцы, ў Мінску. І мы спадзяемся, што шмат людзей прыйдуць 24-го ў нядзелю. Зрабілі для этого все магчымае, атрымалі дазвол на пляцоўку. Няхай гэта не цэнтр, тут свая гісторыя, чаму ўлады не дазвалялі паслядоўна ніводнай кропкі ў самім цэнтры, але гэта дастаткова зручнае месца, бо в прынцыпе туды можна дабрацца і грамадскім транспартам, і вялікая пляцоўка. Змесціцца людзей не менш, калі, канешне, прыйдуць. І я заклікаю ўсіх прыходзіць не менш, чым у мінулым годзе на оперным тэатры. Таксама ёсць фудкорты, забавы, будуць рамеснікі прадаваць свае нейкія вырабы і гэтак далей. То есть будзе цікавая, насычаная праграма. Заклікаем прыходзіць. Ці знайшлі вы дастатковую фінансавую падтрымку гэтай важнай акцыі? На жаль, з фінансамі па-ранейшаму ўсё застаецца даволі складана. На дадзены момант порядка 2000 рублёў сабрана, з неабходных 12 з паловай. Гэта нашы такія аператыўныя падлікі на все выдаткі. Міліцыя каштуе вельмі шмат, это 3800 рублёў, і ўжо ёсць дамова, трэба цягам 10 дзён пасля мерапрыемства плаціць. Таксама, канешне ж, і на арганізацыю самога мерапрыемства для падтрымку беларускіх гуртоў, на забеспячэнне сцэны, все іншае. Мы спадзяемся, што неабходныя грошы мы так ці інакш збярэм, і збор сродкаў працягваецца. На старонках нашых структураў, якія выступілі арганізатарамі, ёсць інфармацыя пра рахункі і в Беларусі, і в Польшы, на які можна ахвяраваць, як з Беларусі, так і за мяжы. На жаль, тут так склалася сітуацыя, што ніводнага рубля з папярэдне сабраных грошаў, якія збіраліся цягам некалькі месяцаў, на мерапрыемства в Мінску не будзе выдаткавана. Ініцыятары гэтага збору яны вырашылі пусціць іх на іншыя мэты, но тым не менш мы робім все магчымае, каб свята ў Мінску адбылося і неабходныя рэсурсы для гэтага былі сабраныя. Чаму так дорага міліцыя каштуе? Ці не плацяць тыя ж удзельнікі канцэртаў і гледачы падаткі, каб утрымліваць эту міліцыю? Ці вы змірыліся ўжо з гэтым? Это і наше канстытуцыйнае права мець ахову правапарадка за тыя падаткі, якія мы плоцім. Канешне, это вельмі дзіўная сітуацыя, калі улада падзяляе на грамадзян на першы гатунак і другі гатунак. Тых, каго збіраюць дзяржаўныя органы ці прадзяржаўныя арганізацыі, яны вызваленыя ад уплаты за паслугі міліцыі. Зноў за нашыя з вами падаткі. А калі грамадзяне хочуць сабрацца разам і арганізаваць нешта альтэрнатыўнае сваё, тут ужо даводзіцца плаціць. Это, конечно, вельмі бязглуздая сітуацыя, і будзем аспрэчваць такое рашэнне з Савета міністраў, но гэта ўжо перспектыва далейшых дзён, а на сёння самае галоўнае падрыхтаваць і правесці свята ў Мінску.
Вось на нашым сайце мы зрабілі рэтраспектыву ўсіх святкаванняў. Спачатку яны ў 90-х годах пачыналіся неканструктыўна з уладамі, да, былі першыя затрыманні, потым да прэзідэнцтва былі святкаванні, потым фактычна кожны дзень волі это было затрыманні, это былі сутэчкі, это былі нават масавыя войска на вуліцах Менска. Зараз апошнія 2 гады ідзе ў рэчышчы святкавання і больш-менш канструктыўнага дыялогу. Это правільны крок, на ваш погляд, это ў правільным кірунку ідзе, скажем так, дыялог грамадства, апозіцыі і ўладаў. Ну, палітычны кантэкст этого свята, ён все роўна застаецца і захоўваецца. Як бы там ни было, у нас на сёння ёсць рэальныя пагрозы для беларускай незалежнасці і шмат у чым сённяшняе беларускае кіраўніцтва спрычынілася, каб гэтыя пагрозы былі. Это і падпісанне саюзнай дамовы, і ўдзел у ваенных блоках разам з агрэсіўнай усходняй суседкай. Пра ўсё гэта мы таксама будзем казаць на мерапрыемстве. Гэтага не пазбегнуць. І людзі, якія прыходзяць гэтыя даты і папярэднія годы адзначыць дзень волі, яны прыходзяць дзеля таго, каб заявіць, што не згодны сённяшняй палітыкай у дачыненні да нашай краіны і да незалежнасці. Яны не згодныя з тым, што фактычна Беларусь робіцца нейкім прыдаткам усходняга суседа і не з'яўляецца дэ-факта самастойнай дзяржавай. Фармат свята, канешне, таксама вельмі важна, каб сабраць шмат людзей, каб это была легальная магчымасць, бо калі людзі прыходзяць сем'ямі, яны не хочуць падстаўляцца пад дубінкі ці затрыманні. Таму мы даем такі легальны фармат. І я перакананы, што в сітуацыі, калі абвастрыцца пытанне незалежнасці, людзі, як і раней, дзесяткамі тысяч выйдуць на вуліцы горада Мінска, выйдуць у цэнтры, нікаго не будуць пытаць дазвол. Ну вось зараз у горадні выступае Зміцер Васілюшкевіч. Нагадайце, хто будзе ў Менску заўтра на менскай сцэне свята незалежнасці? У Менску будзе 6 беларускіх гуртоў, сярод іх Водар, Няхай, Кас, Дай дарогу, Разбітае сэрца пацана і, натуральна, усімі чаканы НРМ як са старымі, так і з новымі хітамі. Ось тут трошки анансую, што будуць і новыя песні ў іх выкананні, таму заклікаю прыходзіць і на уласныя вочы пераканацца ў тым, што нас шмат, уласнымі вушамі паслухаць цудоўных беларускіх выканаўцаў. Это быў Юрась Губарэвіч, адзін з арганізатараў заўтрашняга свята, канцэрта і мітынга на Дзень незалежнасці, Дзень волі ў Менску, які пройдзе з 13 гадзіны ў кіеўскім скверы Менску. І Радыё Свабода будзе весці адтуль таксама трансляцыю, як і мы зараз вядзем трансляцыю з горадні і пераключаем асноўны гук горадні. Выступае бард Зміцер Васілюшкевіч. Айчына, Бог и гонор, молитва на губах. Крывіцкая погоня, нясе наш крыўны сцяг. Что? Наш бел чырвона нябесны, наш бел чырвона белы, наш сцяг, наш сцяг, наш сцяг. Бясконца наша мара аб свабодзе вядзе нас па зямлі і па вадзе, як сонца, што ніколі не заходзіць, як зорка, што ніколі не ўпадзе, як зорка, што ніколі не ўпадзе, як зорка, што ніколі не ўпадзе. Пагоню не спыняе ні боль, ні кроў, ні страх, і над крывіцкім краем, як птах, лунае сцяг. Наш бел, чырвона-белы, нябесны, вольны, смелы, наш бел, чырвона-белы, наш сцяг, наш сцяг, наш сцяг. Давайте разом. Бясконца наша мара аб свабодзе вядзе нас па зямлі і па вадзе, як сонца, што ніколі не заходзіць, як зорка, што ніколі не ўпадзе, як зорка, што ніколі не ўпадзе, як зорка, што ніколі не ўпадзе. А зараз песня
якую пераклаў з польскай мовы Андрей Каданович, называецца «Муры». Я спадзяюся, што калі-небудзь гэтыя муры ўсё ж такі будуць зламаныя. Ён быў натхнёны і малады, іх не злічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песні, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў понад плошчаю дым. Ён спяваў «Зруйнуем турму», яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мурхутка рухне, рухне, рухне і пахавай свет стары. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мурхутка рухне, рухне, рухне і пахавай свет стары. Ведали словы на памяці спеў, неслі па вуліцах так, што кроў кіпела і гнеў кіпеў, і сэрцы стукалі ў такт. Пілі ў 100 000 талоняў і рытм, ворагаў біў на павал. Ішлі на муры ва ўсім свеце старым, а ён усё іграў і спяваў. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мурхутка рухне, рухне, рухне і пахавай свет стары. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мурхутка рухне, рухне, рухне і пахавай свет стары. Так паўстаў шматтысячны рух, воінаў цэлая раць. Можна помнікі зносіць і брук, на камяні разбіраць. Кожны адчуў, прыйшоў яго час сілы аддаць барацьбе. Хто не з намі, той супраць нас. Спявак быў сам па сабе. Глядзеў, як шыльныя рады з ягонай песняю ідуць. А песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Глядзім, як шчыльныя рады з ягонай песняю ідуць. А песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мурхутка рухне, рухне, рухне і пахавай свет стары. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мурхутка рухне, рухне, рухне і пахавай свет стары. Слава, покричите громко, как было чудно в мире. А зараз яшчэ 15% выручки. А зараз такое было неколечная песня, навешенная за Чернявска, называется «Лесов». Як усё ж таки гарадзенцы збіраюцца на гэтую пляцоўку да святкавання. У мяне там ёсць, конечно, я уже выглядела сабе. А можно мы вас подтягнем от Дмитра Витушкевича? Вы гарадзенцы? Да. А пришли сегодня на это свято что святковать? Не слышу ничего. Подобается свято вам? Да, нравится. Здорово. Здорово, что перешли в такой формат. Что это все-таки больше, ну, для... Это не так отрицательно, скажем так, люди воспринимают, нежели там митинги и все прочее. Это здорово. А какая музыка вам подобается? Вся белорусская музыка. А песня какая наибольше? Что? Песня какая наибольше подобается? Ну, то, что слышал раньше, то подпеваю. Но я не все там, первую группу я не знаю, Витушкевича что-то знаю, но вот одну песню там, «Простяк». Классная кепка у ваших хлопцев. Классно. Дякую, Валерій. Треба, напевно, трошки далей адыходзіць ад сцэны, бо сапраўды нас людзі не чуюць, але чым далей мы ідзем, тым больш тут людзей. Добрый дзень. Можна да вас звярнуцца ў прамым эфіры радыё «Свабода».
У вас вельмі прыгожы сцяг. Это наш стяг. Я надеюсь дожить до тех времен, когда он будет разрешен, а не заборонен, як теперь. А чому ви думаєте, що він заборонений? Ви ж прийшли сьогодні з цим стягом сюди. Я же не могу с ним идти по Советской улице. Думаете, вас затримають? Я как-то не задумывалась на этот конт. А я хочу пройти. И доживу до этого, я верю. Подобається вам свято сьогодні? Да, я была, когда было 100 годов. Была тут. Мне вельми подобалось. Да, 100 годов тут был чудесный. Чудесное свято было, фест был чудесный. И я вот год думала, скорее бы наступил той час, когда я смогу опять прийти и отпраздновать. Дякую велике. А як вас звати? Галина. Галина. Спадарня Галина з Городні. Кожний год ходить на свято Дня волі. І каже, що летось тут так само було класно, добрий день. Можна до вас звернутися у прямому ефірі Радіо Свобода? Да, ви мене ведаєте, тоді давайте називайтеся. Меня зовут Олег. Вас звати Олег? Олена. Ви з Городні? Не, мы с Минска. Так. А як добирались? На машине. Чому ви вирішили приїхати? А чому і ні? Ну, файне святкування. Ну, тобто, тим ході були в Мінську, вирішили приїхати в Городню. Було файно, тому вернулись. Розніветься чимся від Мінська? Людей было больше. Я думаю, что было больше людей. Не Пылецовка доставкова такая щільненькая, я бы сказал, что там было более места на площади Парижской коммуны. Ну, хотя тут помидоры в виде, это файно. Олег, а вам что подобается? Мне подобается то, что, не глядячи на то, что все-таки не 25 соковика дозволили святкаваць, все-таки все равно пришли люди, все равно вырашили святкаваць гэта годное национальное свято абвяшчэння незалежности. Это просто цудоўна назирать людей от малого до старого, что называется. Это просто невероятная атмосфера. И лиричная, и драйвовая. Вот зараз Васюшкевич выступает, это лирика. Дагэтуль был Нискіс. Во всіх адценнях, во всіх проявах свята адбылося. Дякую вялікі. Я вот з Олегом абсолютно згодна. Я сапраўды вельмі шмат розных людзей, розных узростаў, і старых, і малых, і сцягоў дастаткова. І, канешне, надвор'е фантастычна дапамагае таму, каб адчуць гэтую класную атмасферу. Вось там ёсць яшчэ таксама группа нават целая людей с бело-червоними стихами, детками. И вот мы зараз до их подойдем и так само спытаемся, як им тут. Добрый день. А можно до вас звернуться у прямом эфире Радио Свобода? У вас... Мы у прямым эфире Радио Свобода. Хочем до вас звернуться. Так, сапраўды не вельмі добра нам чуваць адзін аднаго, але ў эфіры все чуваць, не хвалюйтеся. Даруйте, я вельмі дрэнна чую. Ясно. Вы з Городні? Не, мы з Менску приехали, вогуле з Могилёва. Насамрэч у Вязанцы живем. Вось, мы приехали адмыслова сюды на гэта свята. Доўга дабірались? Не, 4 гадзіны, гэта з усімі прыпынкамі, і было прышпільна, мне здаецца, такі дзень сёння добры. І гэта такі мега-трып атрымаўся у нас. Вось, мы з братам стрыечным приехали сюды. Як вы думаете, Менску зайздросна, што Городня фактычна скрала так трохі ў іх свята? Ну, мне здаецца так, што зайздросна, бо такого свята, ну, гэта насамрэч свята. Вельмі прыемна, тут ніякага п'янага няма нікога, і вельмі прышпільна тут, мне здаецца так. Вось. Ну, і вельмі добра нагода наведаць Гародню, я у шоку нават, что тут так приемно и так пришпильно. Что, первый раз? Что? Первый раз? Я был, может, 10 год тому назад тут, але ж, мне здається, тут все по-іншому. И такая погода на дворе, и все. Все шепче, каратей. Класс, дякую великий. Вы мне обязательно позвоните. Обовязково. Мы бачым, што людзі дабіраюцца сапраўды да свята, не толькі з Городні прыходзяць, прыязджаюць з Менска, вот гэтая група, дык нават из Могилёва. Вот хотелася падысці, канешне, да гэтых цудоўных мамаў і бабуляў, якія сядзяць з дзеткамі, але, напэўна, там камусьці трэба спаць. Вот там ёсць класная дзяўчына у паскакала.
дзяўчына ў вельмі прыгожым народным строі. Мне ўсё ж таки здаецца, што людзей вельмі шмат, хаця мяне тут папраўлялі, што гэта не сотні чалавек, а не тысячы. А вот мы зараз падыдзем да маладых людзей. Добрый день, мы ў прамым эфире Радио Свобода. Хочу у вас запытаться, як вы думаете, колькі тут чалавек? Ну, думаю, 1003 будет здесь. Так. Я б сказала 2, але ж дакладна не сотні, правда? Ну так. А вы адкуль? Я з Гродно. Як вас зваць? Марк. У вас вельмі прыгожы сцяг. Дякую. Вы вучыцеся? Так, в школе. І у вас вакацыі, і таму вам як бы не рызыкоўна сюды прыйсці, да? Еще раз. У вас вакацыі, і таму вам не рызыкоўна сюды прыйсці, так? Так. Вы не баіцеся, што ў школе пасля будуць пытацца, што вы тут рабілі? Не баюся, што мне зробяць. Гэта наша свята, і чаму гэта будзе забаронена? Я лічу, што гэта нармальна святкаваць, і калі школьнікі прыходзяць, і усе людзі. Я ведаю, што шмат забараняюць у школах, у універсітэтах, але я лічу, што гэта неправільна. А скажите, калі ласка, все ваши одноклассники ведаюць, што за дзень будзе 25 сакавіка? Што сёння свят? Так, усе, і шмат однокласнікаў будзе здесь. І гэта вельмі круто. Здорово. А што святкуем, як вы ім тлумачыце? Тым, хто не ведае, самі сабе. Ну, говорю, што святкуем Дзень волі, Дзень незалежнасці Беларусі сапраўдны. Вось. Вы першы раз на Дні волі? Другі раз быў у 18-м годзе тут. Так. Тут было, раскажыце, калі ласка. Бо тут, ведаеце, шмат хто параўноўвае, як у горадзе святкуюць, як у Менску святкуюць. Менску нават зайздросна трохі, што тут сюды пераехала гэтае свята. Ну, тут было намного меньше людей. Сейчас намного больше. Я не знаю, чем это связано, но вот так вот есть. Уже музыки больше? Напевно. Ну, просто, я не ведаю, у Минске просто забороняли, и все приехали к нам, напевно, поэтому, что вот так. Дякую вялікі, Марк, школьнік. А цяпер Зміцер Васюшкевич са сцэны спявае легендарную песню «Я нарадзіўся тут». І чорнага хлеба. Я нарадзіўся тут, у краіне прапіскі. Атмасфера свята сапраўды вельмі падобная да таго, што адбывалася год таму каля опернага тэатру, ну, мінус снег, таму што ўсё ж такі у Менску было халаднавата і яшчэ была такая зіма, а тут сапраўдная вясна, сонца, вельмі добрае надвор'е. Добрый день. Можно до вас звярнуцца ў прамым эфіры Радио Свобода? Ну, можно. А вы сям'я, і вы прыйшлі все разом на гэтае свята. А чаму? Что вы пытаетеся? Я пытаюся, чаму вы прыйшлі на гэтае свята? Ну, мы заўжды прыходзім. І ў том году былі. А вы з горадня? З Гародні. Я кажу горадня, а вы кажаце Гародня. Ёсць розніца? Ну, ударэнне. Ударэнне толькі. Так, у сэнсе розніцы няма, можна казаць, так? Ніхто на мяне не пакрыўдзіцца, калі буду горадня казаць. Не пакрыўдзіцца на мяне ніхто? Не. А сёння свята падабаецца вам? Падабаецца, нам заўжды падабаецца гэта свята. Ведаеце гэтыя песні? Ну, чулі раней. Так, у нас есть диск, да? Васюшкевич, он у нас в Городне выступал. Хиба месяц тому назад у центре Городенского белорусского центра, там на Кирова улице у нас там есть такой центр. А вы откуда сами? Мы з Менску прыехалі, з Радио Свобода. А скажите, калі ласка, я ведаю, што шмат людзей таксама з Менску папрыязджала, і хтосьці першы раз у Гародні. Што ім паглядзець тут? О, у нас тут Можна паглядзець. Парайце што-небудзь самае абавязковае. Ну, вот тут каложа. Ну, храмы. Храм. На перш это храмы. Бернардинский костел, францисканский костел, Каложа, старый замок, правда, он сейчас на реконструкции, ну, это... Там есть что посмотреть. Новый замок, ну, разные места, которые знают, допустим, только Гродница, Городничанка, там полазить очень интересно, там можно найти всякие интересные штуки, там стекло какое-нибудь, монетку и так далее. То есть посмотреть можно куча всего.
погулять по площади, именно по старой части города. На кладбище обязательно сходить, которое находится недалеко от рынка, одно из самых старых кладбищ у нас в Беларуси. Вот, ну, в общем-то... Вы с городни? Да. Ганаритесь своим городом, я понимаю. Конечно. Перелишили место больше, может быть, некий Минчук перелишить про свой город? Место? Мои любимые. Или... Скажите свои любимые. Ну, мне вельми подобаецца Каложа, потому что там вельми так атмосфера такая, атмосфера чысціні нейкай. Вельми такое место, ну, там знаходишься не як у царкве. Калі заходишь у царкву, бачиш вось, ну, иконы, а там нешта зусім інакш. Як вас звать? А? Як вас звать? Лизавета. Дякую вам вялікі. Лізавета, гарадзенская цудоўная сям'я, параіла тым, хто першы раз у горадні, што можна паглядзець. Лізавета нават назвала свае любімыя месцы. Мы выбачаемся, вельмі сапраўды класны гук на гэтым канцэрце. Вельмі цяжка пачуць адзін аднаго, калі ты стаіш побач, але мы зараз пакажам вам зверху, з вышыні палёта нашага прекраснага дрона, як гэта ўсё выглядае, наколькі гэта прыгожа, і, можа быць, гэта дасць вам трохі той атмасферы, якую мы адчуваем, знаходзячыся тут. Театр лялек, галоўны мастак гарадзенскага драматычнага тэатру. Ваши аплодисменты, Олесь Суров. День добрый, люди. Мне вельми приємно, що сьогодні ми знову в этом парку і знову, як і минулий год, як і всі годи, ми все ж таки приходимо сюди, не глядячи ні на що. На эти мелкие мышиные перешкоды, которые ладят с дуру, я думаю, потому что мне трохи годов и те самые люди, мне кажется, тоже сюда. Необходимо, просто необходимо. Знаете чему? Я все ж таки, як мастак, хочу сказать, что я некий, все ж таки, человек, который интересуется интуицией, мистикой, відчуваннями. И однойче, почитавши такого российского науковца, как Льва Гумилева, мне было такое, знаете, открытие, которое я хочу поделиться с вами. Цяпер са сцэны выступае значны для горадні чалавек мастак Олесь Сураў, а мы вот просто у цэнтры святкавання знаходзімся. От малады чалавек, зусім малады, разам, напэўна, са сваімі бацькамі, і мы папросім цяпер дазволу. Добрый дзень. Добрый дзень. Можна да вас звярнуцца ў прамым эфіры радыё Свабода? Скажыце, калі ласка, як вас зваць? Добра мяне чуваць, бо людзі заўжды скардзяцца. Виктор. Гарадзенец. Да, так, гарадзенец. Скажите нам, як вы ставіцеся да гэтага свята? Чым яно адрозніваецца ад таго, што было у вас год? Вельмі добра ставімся да гэтага свята усей сям'ёй сваёй, таму што вось я з сынам. Мы на сына найперш звярнулі ўвагу. Бачым, хлапец трымае такі сцяг прыгожы. Жонка трохі пазней прыйдзе з дачкой. Вось з другим сынам. Таму мы кожны год стараемся, калі нешта арганізоўваюць, прыходзім, падтрымліваем. Вельмі важная для нашай краіны гэтая дата, вось, 25 сакавіка. Лічу, што трэба ведаць сваю гісторыю, шанаваць, вось, і падтрымліваць такія мерапрыемствы. А раскажыце, калі ласка, пра горадню, як часта вот людзі збіраюцца на такія святы тут? Калі дазваляюць, тады збіраемся. У прошлым годзе збіраліся, але раней, гадоў там 4-5 назад, заўжды было гэта ўсё забаронена. Но людзі палохаюцца з арыштаў, нешта чаго, чтобы, ну, поэтому не особо, но апошнія гады вось усё болей і болей людзей прыходзіць, таму што дазваляюць. Як свята памянялася, вы думаеце? Памянялася? Мне здаецца, што стала Яно стала больш пазітыўнае. Калі там гадоў 5 назад гэта быў проста пратэст, то зараз
гэта робіцца ў такім фармаце пазітыва, прыходзяць людзі больш з дзецьмі. У прошлым годзе было добра зроблена для дзяцей, много ігры, забавы всякие. Вось. Ну, таму больш весялей, канцэрт. А як вы думаеце, месца для пратэста яшчэ мусіць быць? Ці вот такі хатні фармат, ён вам больш даспадобы? Я, вибачаюсь, не пачуў. Я кажу, що месца для пратэста на такім свяце, яно мусіць быць? Ці вот такі хатні фармат сямейны, ён больш даспадобы? Ну, я лічу, што калі гэта ўжо зразумела, калі людзей заганяюць не на галоўнай плошчы горада, а дзесьці на перыферыю, гэта ўжо зразумела, што гэта пратэст. Вось. Можем, конечно, помахать руками, але давайте передадим привітання тим городенцам, хто чомусь сидить у хаті і не їде сюди. Так, Александр Помидоров со сцены закликае прийти хотя бы городенцев, якія тут знаходзяцца. Дякую, вялікі спадар Віктор. Закликае долучиться до гэтага святкавання. Цудоўная кампанія ідзе нам насустрач. Мы зараз паспрабуем таксама... мы не могли не звярнуць на вас увагу. Добрый дзень, мы ў прамым эфіры. Радуе свабода. Я спадзяюся, што мяне добра чуваць, бо мяне добра чуваць у эфіры. Але калі я размаўляю з людзьмі з-за таго, што мы блізка да сцэны, то адчуваць не вельмі добра. Раскажыце, калі ласка, хто вы і адкуль? Мы просто менчукі, якія прыехалі сюды. Вы з Менску. Самі дабірались? На машине. А чаму вы вырашылі сюды прыехаць? Заўтра ў Менску будзе святкаванне. Нам падалося, што больш цікавая праграма ў святку ў гародні і музычныя складнікі, ну і ўвогуле гародня такі даволі вольны, скажем так, горад, не ведаю, асабіста. Выдатная магчымасць павандраваць. А што хочаце тут паглядзець, раскажыце? Канцэрт? Не, не ўпэўнены, што мы паспеем штосьці паглядзець, але мы ўсё адно не ў першы раз у гародні. І нават не ў 10-й. Гародні горад, у который заўсёды прыемна вяртацца, проста прыехаць, хоць на хвілінку зазірнуць. Асабіста мне вельмі падабаецца. І настрой людзей, і сам горад, усё. Дзякуй вялікі. Яшчэ адны мінчукі сустрэліся нам, прыехалі сюды ў гародню не ў першы раз. Паглядзіце, якія прыўкрасныя фотаздымкі робяць людзі з чырвона-белымі сцяхамі. Франак, скажы, калі ласка, што ты выхадзіў, што ты новага пачуў, што ты бачыў? Адчуваю вельмі прыемная святочная атмасфера гуляння. Вельмі шмат людзей, якія прыехалі адсюль з суседніх гарадзенскіх гарадоў. Ты не сустракала яшчэ? Вельмі шмат пружаны, слонем, ваўкавы, пружаны трохі далекавата, можа. Але вось проста мне такое склалася адчуванне, што гарадзенцы скарысталі гэтую нагоду, каб пагаварыць пра сваю гарадзенскую унікальнасць, пра каралеўскі горад. Таму што на кожным кроку вось гарадзенцы розных пакаленняў, розных эпох арганізавалі мікрааўтобусікі, бусікі і ўсе сюды прыехалі. І такая адчуваецца канкурэнцыя, што паміж менскімі панаехаўшымі і мясцовымі, якія вырашылі заняць сваю новую пазіцыю ў гэтым спаборніцтве гарадоў. Але свята гэта аб'ядноўвае, ці людзі прыехалі паглядзець, ці ў нас не лепш? Я думаю, што ўсе прыехалі паглядзець, таму што ніхто не ведаў, будзе шмат ці мала, атрымаецца, не атрымаецца, будзе лепш, чым Менску ці не. Многія параўноўваюць з леташнім оперным тэатрам. Я таксама параўноўваю. І гэта кепска, нельга параўноўваць, таму што сапраўды розныя фарматы. Там было больш мітынгу. Тут мы бачым, што больш канцэрту. Там было больш маштаб, само сабой, больш аховы і больш такого страху нават, таму што невядома, што будуць затрымліваць, трымаць, пускаць, не пускаць. А тут вельмі пазітыўна атрымалася. Яно з аднаго боку ператварае ўсё такі святочны канцэрт, але можа быць у гэтым і быў сэнс дня волі у ўспрыманні арганізатараў зрабіць менавіта свята, памяняць парадыгму з палітычнага мітынгу на святочны фэст. Так што я думаю, што атрымліваецца. Цікава, што рамкі такое адчуванне свядома затрымліваюць
людзей ад уваходу на пляцоўку, таму што правяраюць вельмі павольна. І калі параўноўваць нават з менскім оперным тэатрам, там усё это было чык-пык, 5 секундаў прапускалі, не пускалі. Тут дастаюць все рэчы, праглядаюць кожны сцяг, і 5 чалавек там літаральна 5 хвілінаў глядзяць могуць. Але вельмі пазітыўна, вельмі станоўча. Ці маглі б вы, калі ласка, распакуйце, пакажыце. З дрону бачны маштаб, бачна, што сапраўды канцэнтруецца каля 2-3. Колькі людзей? Ну, пакуль няма падліку, не, больш, каля 3500, калі глядзець з дрону, але трэба вылічваць. Ясна, што асноўная канцэнтрацыя бальшыня каля сцэны і некалькі тысячаў каля сцэны, якія слухаюць сам канцэрт, але вось там каля кавы, калі вы бачылі, там каля мясных кіёскаў, там, вядома, асобныя чэргі па некалькі сот чалавек. Цікава проста, як мяняецца ўспрыманне парадыгмы, і сапраўды тут пакуль няма, пакуль арганізатары устрымліваюць сваё слова. Пабачым, ці атрымаецца захаваць гэты самы настрой, гэтую самую масавасць, такую ж дынаміку да канца сённяшняга дня. Дзякуй вялікі. Я вот не сумняюся хутчэй не ў арганізатарах, а ў тым, што на Вольскага збяруцца людзі, і іх будзе яшчэ больш. Клас. Это можна... Прыйшлі, чырвона-белыя сцяжкі прадаюць. І вось трэба пераканаць, каб яны гэта не толькі рабілі там у Менску, не толькі чырвона-зялёныя, бел-чырвона-белыя. Вось цікавы прыклад, тут можна паказаць прыклад хлопцы з бел-чырвона-белымі сцяжкамі, якія традыцыйна глуханімыя, якія заўжды распаўсюджваюцца. Дзякуй вялікі. Павал Белавуз збірае найдрабнейшыя дэталі святкавання, але мы хочам паказаць, як выступае крама спачатку, таму што гэта таксама адзін з любімых беларускіх гуртоў. А пасля мы абавязкова вернемся да людзей. Што згубіўся пэўны час.
Дякую. Я гляджу в небо, серце б'ється тільки думкою одною. Я гляджу в небо, там шлях опошньої пісні моєї. Гляджу я в небо, бо з йою лунає світлий анёл. Крикну я в небо, будь з нами, коли сюди привел. Будь разом з нами, ахідні крило на світлий анёл. Будь разом з нами, серед бруду і острих каменьов. Будь разом з нами, коли устане шерох теня ля наших дверей. Будь разом з нами, і не ховай од нас очей. Покажут цвета тебе и ковалок хлеба. Скажут, ты предвестник новых подей. А что тебе шагає крышти дорога в небо? Ким станешь ты анёл для этих людей? Будь разом з нами, серед землі і журастя нашей. Будь разом з нами, ми пройдем з тобою свой шлях очей. Будь разом з нами, але не треба нам робить лячей. Будь разом з нами, і гэта ўсё, што трэба нам. Пакажуць на табе і кавалак хлеба. Скажуць, ты предвестник новых подей. А што цябе чакае, крышці дорога в небо? Кім станеш ты анёл для гэтых людей? І разом поднесут цвет на табе и ковалок хлеба. Скажет, ты предвестник новых подей. А что тебе чакає, крышці дорога в небо? Ким станеш ти анёл для этих людей? А зараз ми. А что тебе чакає, крышці дорога в небо? Ким станеш ти анёл для этих людей? Ахіні на світлий анёл. Ахіні
Запрошуємо грати на гітари. Хлопці. Якого групи на сцені? У мене нема там проблем. У меня есть тамброблок, лежит у меня ключинка до зала. Добре, давайте. Гей там наливай. Співаємо разом. Наступний вечір буде тяжче, чим був. Ты сам себе говоришь, что лепей ты не жил, что вокруг проблема мора, что вокруг нема надей, вокруг не зман. Говоришь, что не можа и быть простей, и что нема шляхов, как было легче, але это не складано таким чином, болит час, так и у нас. Эй, там наливай, наливай, ты выпивай, танчи, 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 ты танчи, танчи. Эй, там наливай, наливай, ты выпивай, танчи. Потрібні слови для їхнього часу. Жадання інших справ планує серед нас. Нам складаності не треба, можна все робити прості. Давай наливай. Ми покинемо вас за спиною. Давай наливай. І допомога. Танчи, танчи, ты танчи, танчи. Эй, там наливай, наливай, ты выпивай, танчи. Працягваецца канцэрт, святочны канцэрт у горадні з нагоды Дня волі, Дня незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Спявае гурт «Крама», а мы вяртаемся ў менскую студыю. Да нас завітаў мастацтвазнаўца Сергей Харэўскі. Ён толькі што прыйшоў з экскурсіі па татарскіх мясцінах Менска, але таксама сказаў, што і заўважылі мясціны, звязаныя з дзеячамі Беларускай Народнай Рэспублікі і татарамі. Сергей – адзін з аўтараў выбітнай кнігі «Адрасы БНР». Вось, і ў сувязі з тым, што і сёння адбываецца канцэрт вот зараз у гэтыя хвіліны у горадні, у другой сталіцы Беларускай Народнай Рэспублікі, і тое, што заўтра яшчэ ў Менску будзе канцэрт. Дык я папрасіў бы спадара Сергея каротка распавесці, куды сёння ў горадні, а заўтра ў Менску варта прыйсці з кветкамі, скажам, каб ушанаваць тыя мясціны, тыя будынкі, якія засталіся ад тых падзей 100-гадовай дайніны. Ну, сёння трэба быць у горадні на канцэрце, быць разам. Ёсць у горадні выдатны даследчык, мой калега Андрей Чарнякевич, які быў суаўтарам этой кнігі і распавёў падрабязна пра канкрэтныя адрасы. Там ёсць фотаздымкі, куды ў горадні, дзе была беларуская вайсковая камісія, дзе засядалі ўрадавыя установы. І там у горадні ёсць каму паказаць канкрэтныя гэтыя адрасы. І балазе, на шчасце, у горадні вельмі шмат засталося. А ў Менску засталося на дзіва, это нейкі вось такі збег лёсу, што амаль все адрасы, звязаныя з абвяшчэннем Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта, конечно, уласна дом волі, дзе была абвешчана раніцай 25 сакавіка трэцяя устаўная грамата. Гэта вуліца Валадарская, это адразу, калі збочыць з праспекта направа, это першы дом, там, дзе на першым паверсе славутая чабурэчная, а вось на другім паверсе там ёсць балкон, дзе была заля кааператыўнага таварыства, дзе і адбылася пасля доўгіх дэбатаў начных прынятая трэцяя устаўная грамата Беларускай Народнай
Народной Республики. В Менску застаўся дом, што, правда, перабудаваны ў выглядзе, але побач з касцёлам, дзе была рада БНР, дзе была урад БНР засядаў, это будынак было царкоўна-археалагічнага таварыства. До недавнего часу это был дом работников мастацтва, цяпер это перададзена православной царкве. Это вельмі каларытны, прыкметны дом просто на праспекце пры выхадзе са станцыі метро Кастрычніцкая з купалами. І, конечно, гэты будынак, дарэчы, быў і на марках БНР в эміграцыі выдадзены менавіта как дом БНР. І таму, як мінімум, да гэтых трох мясцінаў можна падысці. А ў Менску наогул адрасоў засталося немало. І месца, дзе была друкарня Грынблата, дзе друкаваліся акурат гэтыя все наши дакументы, звязаныя з БНР. І цудам ацалеў дом, дзе в тыя гады была штаб-кватэра партыі беларускай грамады. Гэта апошні будынак злева боку па вуліцы Камсамольскай перад Немігай. І там, дарэчы, ёсць цяпер сціплая мемарыяльная таблічка, якая нагадвае, што менавіта там была штаб-кватэра беларускай грамады, лідары якой фактычна сталі прамоўтарамі, сталі духоўнымі айцамі абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Так што рэкамендую, заўтра будзе ў кавярні «Грай», арт-сядзіба ладзіць такі марафон лекцый і выступаў. Я там буду выступаць таксама. О 3 гадзіне распавяду, зараблю такую прэзентацыю пра адрасы БНР кароткую, так што запрашаю жадаючых далучыцца, каму гэта цікава. Я лічу, што выдатна, што нарэшце Дзень волі выйшаў па-за Менск, выйшаў у горадню. Это не значит з майго боку, што добра, што не далі правесці ў Менску належным чынам. Але выдатна, што і ў горадні, і ў Берасці ёсць адрасы БНРаўскія, магілы многіх дзеячоў БНР, якія адзначаны адмысловымі знакамі і нашымі нацыянальнымі сімвалямі. Туды можна прынесці кветкі. У Магілёве, дзе в будынку гарадской думы Магілёўскай вся дума адзінагалосна прыняла рашэнне далучыцца да БНР, і быў узняты чырвона-белы сцяг. У Магілёве застаўся і будынак, дзе быў беларускі нацыянальны камітэт Магілёве. Так што, дзякуй Богу, ідэя БНР, памяць пра БНР пайшла шырока па ўсёй краіне, і гэта было, дарэчы, патасам нашым галоўнай задачай, калі мы летась збіралі такі зборнік адрасы БНР, каб там былі і Слуцк, і Барбруйск, і Магілёў, наколькі это магчыма шырока прадставіць па канкрэтных аб'ектах, канкрэтных адрасах, куды можна прыйсці, а калі-небудзь і павесіць належным чынам прыгожая мемарыяльная табліца. Я не могу не спытаць вас пра лёсы. Учора літаральна прыйшла навіна, што менскія ўлады гарадскія адмовіліся ўрэшце, прыслалі негатыўны адказ наконт усталявання шыльды, зробленыя за народныя грошы год назад яшчэ на гэты дом волі, дзе было абвешчана на Валадарскага 9, вот гэтым будынку. Што з ім рабіць? Далей змагацца, далей размаўляць з уладамі ці трымаць зноў запасніку? Я думаю, што магчымасцяў шмат, так, абы была фантазія. Па-першае, можна змясціць гэтыя табліцы, якіх у нас, нагадаю, цяпер уже дзве. Одна з мяккімі знакамі, так і хочацца пажартаваць пра каўказскі акцэнт, а другая без мяккіх знакаў. Гэтыя табліцы можна змясціць в інтэр'ерах кавярняў, якія там побач, так, которые належаць прыватным уласнікам. Это ўжо сёння. А надалей змагацца. І змагацца не толькі за гэты дом, і не толькі за одну табліцу, а, як я сказаў, змагацца за 5 табліц у Менску, за табліцы ў горадні, за табліцы ў Берасці, у Магілёве, па ўсёй краіне. Каб эта ідэя, каб памяць пра тое, адкуль пачалася наша найноўшая дзяржаўнасць, з чаго вынікла наша сённяшняя дзяржаўнасць, трывала ўваходзіла в нашу свядомасць, стала неад'емнай часткай нашай нацыянальнай ідэнтычнасці. Сергей Харэўскі, мастацтвазнаўца, завітаў у студыю Радыё Свабода ў Менску, а тым часам мы з ім працягваем глядзець і з нашымі іншымі карыстальнікамі сетак і сайта Радыё Свабода канцэрт, свята-канцэрт з горадні, з Калоскага парку, дзе ў гэтыя хвіліны
выступае гурт «Крама», і дзе ў гэтай хвіліны працягвае працу моя калега Александра Дынько. Вибачайся, немагчыма на такім гуке выконваць. Голова, да? Збіралі. Крама толькі што скончыла свой выступ. Класічны беларускі рок. Бачылі вельмі шмат людзей, якія падпявалі, якія ведаюць гэтыя песні. А цяпер вот выйдзем да людзей, спытаемся ў іх, як ім тут. Мяне, вот, напрыклад, вельмі цікавіць, чым горадня такая адметная ад усіх беларускіх гарадоў. Вот Франак Вечорка таксама, я думаю, хоча даведацца адказ на гэтае пытанне, таму што вельмі часта параўноўваў Менск і горадню, хоць мне казаў, што не трэба параўноўваць, але ўсё адно. Так я хачу спытацца ў гарадзенцаў, чым горадня адметная? Трэба нам толькі ўсё ж такі далей адыходзіць ад сцэны. Бо яшчэ раз паўтаруся, кампліменты вялікі арганізатарам за выдатны гук і яго так добра чуваць, што нам тут часта не чуваць адзін аднаго. Таму мы трошкі далей адыдзем, а заодно вы паглядзіце, хто прыйшоў на свята. Са сцэны згадваюць, як мы развіталіся ў мінулым годзе з Мікалам Анімпадыставым. Згадваюць людзей, якія сышлі летась. І таксама кіраўніка агенцтва «Белапан» Алеся Ліпая, які год таму выступаў са святочнай сцэны каля опернага тэатра, калі святкавалася 100годдзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. І якраз такі «Белапан» быў адной з медыйнай арганізацый, якія вельмі моцна падтрымала, фінансава падтрымала і медыйна падтрымала адзначэнне святкавання 100годдзя, якое якраз тады прайшло ў іншым фармаце. А мы пакуль шукаем гарадзенцаў. А скажыце, калі ласка, а вы з горадні? Ведаеце, мы шукаем у прамым эфіры Радыё Свабода, шукаем адказ на пытанне, чым горадня адрозніваецца ад усіх іншых гарадоў. І чаму вы ёю так ганарыцеся? Ну, яна вельмі прыгожая, і я тут навучаюся, і мне вельмі падобаецца тут. Яна вельмі сонечная, яскравая. Сонечная мы згодныя. Я не ведаю, што яшчэ паведзіць. Вот мы яшчэ спытаемся ў вашага сябра. Шукаем адказ на пытанне, чым горадня адметная ад усіх іншых гарадоў. Бо вельмі людзі, да якіх мы падыходзім, яны кажуць, што мы з гародні, і мы вельмі ганарымся. Ведаеце, я лічу, што гародня на самой справе самы прыгожы горад Беларусі. І яна мае вельмі добрую гісторыю, якая вельмі важная для нашай краіны. І тут жылі у тым ліку і нашыя каралі, і аб чым гавораць і кажуць нам помнікі, гісторыі, якія тут засталіся. А калі да вас госці прыязджаюць, вы куды водзіце? Што паказваеце найперш? Ведаеце, я сам не з гародні. Ага. Я тут вучуся. Вось. Але мне... Але за той час, калі... Але за той час... За той час, як я тут живу, я... Я не могу. Са сцэны гучыць «Магутны Божа», гімн, які спявае цяпер Александр Памідораў, і спадзяецца, што да яго далучацца і далучаюцца людзі, якія сабраліся тут на святкаванне. А як вас зваць, скажыце, калі Жыве Беларусь! Селим Лесевич. Жыве Беларусь! Так і што скончыце пра горад? Куды вы водзіце? Са свята! Конечно, у цэнтр, фарны касцёл, які адзін з самых прыгожых у нашай краіне. Таксама старыя новы замкі, каралеўскія замкі, адзіныя каралеўскія замкі ў нашай краіне. І таксама вельмі прыгожая наша
рака Неман. І так само я лічу, што вельмі важным месцам з'яўляецца Каложа, якая тут побач знаходзіцца. Гэта адзін з самых старажытных храмаў нашай краіны. Так само. Вось. Дякую вам вялікі. Трошки атрымалі адказаў на тое, дзякуй, на тое, чым Городня адметная, а на сцэне цяпер з'яўляецца берасцейскі гурт «Дай дарогу». Мы будзем падсоўвацца бліжэй, таму што гэта таксама адзін з любімых і паважаных гуртоў. Дарэчы, інтэрв'ю з фронтменам гэтага гурта Юрыем Стыльскім было нядаўна на сайце, на сацыяльных сетках Радыё Свабода. Вялікае відэа і інтэрв'ю, яго можна паглядзець. Хто не ведае, яшчэ натхніцца, закахацца ў гэтага чалавека і ў ягоныя песні. Цікава, што гаспадар Стыльскі з «Дай дарогу», ён не быў палітычна актыўны да канцэрту мінулага году. Яго арганізатары літаральна угаворвалі ўзяць удзел у канцэрце каля опернага тэатру 25 сакавіка 2018 году. Ён выступіў, ён пагадзіўся. Ён зацягнуў свой выступ там на 10-15 хвілінаў, абрэзаўшы праграму арганізатарам. А сёлета ён практычна сам папрасіўся. І не толькі выступіць тут у горадні, але ён таксама будзе выступаць заўтра ў Менску на Кіеўскім скверы. Кожны дзень ён робіць сторыс у інстаграме, у фейсбуку. Бярыце ўдзел у канцэртах, мітынгах за Беларускую Народную Рэспубліку. То бок, у прынцыпе, чалавек за год трансфармаваўся ў такога патрыёта, актыўнага прамоўтара беларускай гісторыі, хаця сам Стыльскі па-беларуску не гаворыць. А што яму не замінае насіць майку у падтрымку байцоў, якія паехалі ваяваць на Донбасе. Вельмі цікавая асоба, вельмі цікавы музыка-спявак. Сваю мэтавую аўдыторыю ён вызначае як простыя хлопцы і дзяўчаты з раёна, у якіх ніколі не было ніякіх прывілегій, асаблівай адукацыі. І ён спявае, ў прынцыпе, і песні пра такое простае жыццё на раёне, пра працу на заводзе. Бальшыня песень, само сабой, па-расейску, але гэта не замінае яму быць папулярным сярод беларускамоўнай аўдыторыі. Але, я думаю, вялікую частку людзей ён сюды сёння прыцягнуў. Бо тыя фанаты, ён, як і Кулінковіч, яго слухаюць тыя людзі, якія звычайна не ходзяць на беларускія канцэрты, не бяруць удзел у мітынгах і шэсцях. І тыя, хто студэнты, якія сёння прыехалі сюды з Менску, колькі я ведаю, яны прыехалі менавіта на Стыльскага. Клас, столькі падрабязнасцяў пра асабісты шлях Юрія Стыльскага. І, як мы ўжо казалі, музыка сапраўды аб'ядноўвае шмат каго. І арганізатары, напэўна, выбралі правільную такую стратэгію, калі збудавалі свой сённяшняе святкаванне вакол музыкі, якая аб'яднала шмат розных людзей. Наадварот, нават тых, хто не збіраўся ісці, прыходзілі. Просто вось, не тое, што насуперак, а так было прынята. І было цікава, што у натоўпе мы бачылі у тым ліку і тых, хто нам забараняў прыйсці. Дык вось цікавая рэч, я ведаю дакладна, што усіх тых, хто спрабаваў забараніць студэнтам прыйсці сюды, мы ўсе добра ведаем, яны ёсць у спісах, і таму іх твары нам вядомыя, і мы ведаем, калі яны прыйдуць сюды. А калі, можа быць, яны нават і тут, можаце, калі ласка, выйсці сюды да мяне, можа быць, распавядзеце ўсім нам, чаму гэты дзень не можа быць нашым святам. Павітаем іх, а? Прывітанне! Потому что это наше свято, и оно открытое свято. Мы никому не забороняем приходить до нас в гости, так? Беларусь гостиный край, ці не так? Ну вот. Тому давайте еще и повітаем представников державных сродков массовой информации, которые так само тут и так само робят свои сюжеты. Повітаем! Белта! ОНТ! Яны покажут так само нечто по телебачению. Ну еще давайте скажем щиро дякуй. И мы, как организаторы, в себе власне кажем великий дякуй. И давайте все разом скажем великий дякуй всем тем, дякуючи кому отбылося гэтае свято. Бо это сапраўды свято народное. Бо каб яно отбылося, збіраліся сродкі і прыватныя, і непрыватныя, таму дзякую. І праз Салаку збіраліся сродкі, і праз Фейсбук, праз суполкі, і прыватна. Таму усім
народов другий год запар ми робимо наше свято. Дякую вам! Дякую нашим волонтерам! Дякую за свято! Народное свято! День воли! Юрий Стыльскі, про якого так падрабязна распавёў Франак Вячорка ў нашым эфіры. Я шчыра скажу, што не ведаю столькі падрабязнасцяў пра творчыя трансфармацыі Юрыя Стыльскага, хаця я сама з Берасця, і гэта такі адзін з родных гуртоў, які слухаўся і працягвае слухацца ўсё жыццё. Вот ён рыхтуецца цяпер выступаць са сцэны ў горадні гурт «Дай дарогу», і заўтра працягнецца святкаванне ў Менску, у кіеўскім скверы, і гурт «Дай дарогу» таксама будзе там. Таксама там чакаецца, што выступіць НРМ і, здаецца, яшчэ гурт РСП, калі я не памыляюся, меўся быць у праграме. Так што Менск таксама чакае святкавання, і яно таксама будзе урачыстае. Дай дорогу! Дай дорогу! Дай дорогу! Дай дорогу! Дай дорогу! Да, именно так. Нормально все, мы проверим. Один, два, три. Хо-хо-хо! Со святом, друзья! Всем привет, кстати! Специально приехали повеселиться вместе. Хорошо, что есть такой праздник, где мы можем вместе сплотиться хоть немножко, хоть раз в году. Живи, Беларусь! Ну что, будем все вместе петь? Да! По-синему! Ну что, попробуем? И ничего не поменялось, я сижу на том же месте, и зарплата не поднялась. На конвейере мороз, мои ноги стынут в валенках. Это вам не на Гавайях, загорать в купальниках. От аванса до зарплаты ровно 2 недели. Вы не поверите в это, но мы на рултонах потолстели. Валя говорит, пора бы нам уже ребенка, а у меня слезы градом, мы живем на съемке. Я целую твои брюки, протяни на свои руки. Не хватает на твоей любви, помоги нам, помоги. Я целую твои брюки, протяни на свои руки. Не хватает на твоей любви, помоги нам, помоги. Больше сил, короче, я пишу Григорьевичу. Помоги нам, дорогой, конечно, с Божьей помощью. Мы хотим размножиться, но только нету места. Вся надежда на тебя, твердит моя невеста. Жопа полная, в стране мы сами понимаем. Долганы кредиты, мы же вместе их пошляем. Не заботься, а нас утри нам очень дорого. Только у тебя кредит по 3%, а у нас по 40. Я с тобой, твои любви, протяни на свои руки. Не хватает на твоей любви, помоги.
значит наступает время нашей перспективы. Поднимаем за тебя пластмассовую кружку. Помоги, пожалуйста, мы присмотрели двушку. Открой твои руки, протяни свои руки, не хватай за твои руки. Помоги, ну помоги. Открой твои руки, протяни свои руки, не хватай за твои руки. Помоги, ну помоги. Помоги, ну помоги. Обязательно поможем. И нам помоги. Помоги, ну помоги. Ну как настроение, господа? Дадим немножечко дров сегодня. Ну все зависит от вас. Увольте. Ну вы знаете домашку, нет? Все подучили? Итак, бывал я на море Максим, никогда не видал океан. У костра не сидел на дрейфующей льдине, и на льдах Антарктиды не спал. Гулял я по тропикам жарким, и ногами по бухне тапкал. Не нырял с аквалангом на дно океана, жемчужины не доставал. Увольте с работы, без отработки меня. На карте есть место, и я улетаю туда. Пока. У меня
руках, всем пока. На руках у меня. Ваши руки! Ратуйте, дорогие, и больше нема ні часу. Криницы уже сухие, померли все запасы. Потрескалась вера, шарпалась надея. Все высохло кохание, даремные чакани. Не веру, не веру, не веру тебе. Молюсь без зорки на брудной воде. Пиши хоть алмазным пером на зубе. Краина снова понурые, слепые, надеялся на Бога. Насломленные двары, вертается тревога, что я ще повинен и жив обязаны. Конечно, лево пойди, колишь загонить раны. Потрескалась вера, шарпалась надея. Все высохло кохание, даремные жакани. Не веру, не веру, не веру тебе. Молюсь без зорки на брудной воде. Пиши хоть алмазным пером на губе. Краина снова где. Поднять флаги! Мы не слышим ваши потные ладошки!
Великий дякую. Короче говоря, я думаю, хватит уже нам скучать. Нужно добавить какую-то веселую ноту. И на этом предлагаю небольшую зарядку. Ну-ка, ручки вот так вот все вместе! А потом вот так вот. Раз, два, три, четыре. Пятая баллада! Больничный режим, тук-тук, я открываю двери. 4 трупа лежа, меня встретили в постели. Катетер, капельница, кровь без вен, желтый клизма. Я правду скажу, перед дозировка романтизма. Чего меня сюда закинуло? Не понимаю, наверное, где-то палочку свою перегибаю. Ставки я оставил дома. У меня новая хата, пятая моя баллада, пятая моя баллада, пятая моя баллада, пятая моя баллада. Намотали как подарок самый уникальный. Только в туалет ходить облом горизонтально. Скоро мои самые любимые уколы. Жопа как резиновая, 23 прокола. Тупо вся завалена, спасибо за бананы. Музыки достаточно от баха до нирваны. Может, кому надо, санаторий с фаворами. Я готов, давай мы поменяемся местами. Я оставил дома, все вместе. У меня новая хата, пятая моя баллада. Ставки я оставил дома, весь какой-то перелома. У меня новая хата, пятая моя баллада. О вашей мечте. Ага. Для начала воду в ванной красим голубой. Пару полных тачек привезем без себе домой. Полчаса на тропике, все елками запалим. Сомиком запустим, пусть ныряют вместе с нами. Поменяем лампочки, найдем автозагар. Есть обогреватель, значит будет солнечный угар. Позвоним родным, пускай послушают прибой. Вот она, пардон, мы покончили с
кайфуете, а мы кайфуем. Пароходом тоже могут все утонуть. Как же нам на самом деле важно срезать этот путь, чтобы отдохнуть все вместе. Ну что, слегка размагнитили вас, нет? Одна из самых ответственных наших.
живой. Ты будешь мой герой. Ой, я смотрю, вам немного уже полегчало. Может быть, кто-нибудь живет на съемной хате, нет? Можете вот так вот честно руки поднять? Я на съемке живу. Половина на съемке. Ну, в общем-то, припев этой песни вы должны орать громче, чем я вот к микрофону. Обязаны. Может быть, услышит Всевышний. Итак, съемная хата. Ну, в общем, тогда за долгожданную. Со встречу. Вы готовы? Не. Вы готовы? Тримайтесь. На акции нам главное успеть. Завтра доллар может быть уже по 76. Один раз такое в жизни даром отдает. Валя по-любому нужно брать, пока дает. Мама есть деревня, если у нее кабан. Холодильник полный будет 20 килограмм. На колхозном поле картофана наберем. Саня, не волнуйся, не умрем. Лишь бы нам за съемную хату не подняла хозяйка квартплату. И носками зарплату не выдали, а то будем глотать костыли. Ваши руки! Весна уже и скоро урожай. Кукурузку собирай, грызи, загорай. Цены устаканятся, протянем как-нибудь. Ремешки потуже нужно только затянуть. Скоро уже выборы, и телек нам поет. Все будет стабильно, а у них наоборот. Но только доллары мы барышни красиво закатаем. И на Новый год разменяем. Лишь бы нам за съемную хату не подняла хозяйка квартплату. И носками зарплату не выдали, а то будем глотать костыли. Лишь бы нам за сраную хату ЖКХ не подняла зарплату. И носками зарплату не выдали, а то будем глотать костыли. Я надеюсь, наши песни вам близки по духу. Радыё Свабода працягвае весці трансляцыю з горадні, дзе адбываецца святкаванне 101-х угодак абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, Дня волі. Час ад часу мы запрашаем у нашу менскую студыю людзей, якія не паехалі ў горадню, а застаюцца ў Менску, але маюць што сказаць з нагоды гэтага свята. І вось чарговы наш госць, палітык
цясляр і змагар, як ён себе прадставіў, Зміцер Дашкевич. Зміцер, вітаем вас са святам. І скажыце найперш, а чаму вы не ў горадні сёння? Я сёння ў гародзе працаваў апошнія дні, пакуль уже лісце распусціцца. Трэба перасадзіць было кусты. Не ў горадні, а ў гародзе? Так, у гародзе. І скажыце, калі ласка, вот вы дасведчаны змагар, як вы сказалі, шмат дзён волі адзначылі, і большасць з іх, як і на моей памяці, была, скажем так, неконструктыўная. Былі змаганні з міліцыяй, былі арышты і затрыманні, былі плошчы доўгачасовыя, такія падзеі, якія, скажем, з уладай былі канфронтацыі. А вось апошнія 2 гады ў Менску летась свята незалежнасці да 100-х угодкаў, і вось сёлетняе святкаванне ў горадні і заўтра ў Менску таксама у выглядзе канцэрта, у выглядзе такога мітынга, патрыятычнага, але ўсё ж, скажем так, не столькі палітычнага. Што вы на гэты конт думаеце? У правільным кірунку ідзе грамадства, ці не? Ну, ўсё ж трэба разумець, што ёсць розныя акцыі з розным сэнсам, з розным пасылам. Ёсць акцыі пратэсныя, ёсць жалобныя, як чарнобыльскі шлях, ёсць святочныя. Абвяшчэнне незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі – гэта свята. І ўжо вельмі даўно і многім людзям абрыдла незразумелае бадзянне з незразумелымі мэтамі і вынікамі. І чаму раней хадзілі там, магчыма, больш радыкальна на праспектах, не было такой магчымасці, не было такой опцыі сабрацца, як, напрыклад, на БНР-100, на оперным тэатры, фактычна ў цэнтры горада і годна адсвяткаваць на дзесяткі тысяч людзей. Такой не было опцыі. Дзяржава яе ніколі не давала. І таму, канешне, замест 50 тысяч заўсёды там знаходзілася некалькі дзесяткаў, некалькі сотняў чалавек, якія прагнулі нейкай радыкалізацыі. Ну, я памятаю, як мы хадзілі ў маладосці. Гэта не выклікала ніякага страху нас прыйсці на разагнаную акцыю. Ну, таму заўсёды людзі такія ёсць, знойдуцца, якія будуць пры адсутнасці любых іншых магчымасцяў арганізоўваць пратэсны такі рух. Я лічу, гэта слушна, калі 25 сакавіка сапраўды становіцца святам. І трэба заўважыць, што грамадства, незалежнае грамадства Беларусі, оно здолела навязаць сваю павестку дня, сваё бачанне гэтай даты дзяржаве, якая 20 гадоў, больш за 20 гадоў адмаўляла і спрэчвала гэтую спадчыну Беларускай Народнай Рэспублікі. Мы бачылі шмат чыноўнікаў, нават Лукашенко на апошняй сваёй балбатне вялікай, і той распавядаў про то, як 100 год это великое свято. Таму мы уже тут поднатужились и его адзначылі. Скажите, вот, ваше бачанне, что все-таки такого полного порозумения не атрымалася паміж, скажем так, часткай блогераў і арганізатараў у горадні і часткай палітычных актывістаў, якія ў Менску заўтра ладзяць, ці некае суперніцтва нават тут назіраецца, каго лепш там атрымаецца. Вось, ці гэта не мінус, ці гэта добра, што все-таки ёсць канкурэнцыя за свята змагання, фактычна, як вы думаеце? І на чыім баку вы? Ну, па-першае, я думаю, не трэба быць утапістамі і меркаваць, што тут все прыхільнікі пераменаў, все падымуцца разам, скажуць аднолькавыя словы. Ну, это ў псіхушцы толькі. Ну, все сидят і синхронно там лыжкі падымаюць каля талеркі, да? Ну, і у людзей ёсць розныя бачанні, розныя візіі. Па-другое, трэба сказаць, ну, конечно, не хацелось бы, каб розныя палітыкі і палітычныя партыі перацягвалі святкаванне БНР-100 на сваю карысць, заяўлялі, што нехта тут кепска. Мне не падабаецца асабіста, калі я чую ад некаторых прадстаўнікоў палітычных партыяў, што вот там ты кепска, а мы тут вось так, а давайте не да іх, давайте да нас. Да все класна. Трэба стваральнай працай засведчыць і напрацаваць свой аўтарытэт і лепшае сваё бачанне, магчыма, выкласці стваральнай працай, а не абразамі адзін аднаго. Таму я лічу добра, што ёсць мерапрыемства ў гародні. Скажите, Зміцер, завтра будзе ў Менску свята, іншая частка актывістаў, партыйных, апазіцыйных арганізоўваць, атрымалі дазвол улады ў кіевскім скверы. Ну, вы сёння былі ў агародзе, а не ў горадні, а завтра будзеце ў агародзе ці на мітынгу і канцэрце? Заўтра святы дзень, нядзеля. Я буду ў царкве, пасля царквы.
прыеду ў кіеўскі сквер, арганізатары гэтага мерапрыемства запрасілі мяне нешта там, пару словаў сказаць, ну, пару словаў скажу, прыеду. Дякую вялікі. З намі быў Зміцер Дашкевіч, які ён сказаў цясляр і змагар, а яшчэ мы даведаліся, што ён агароднік, і заўтра ён прыйдзе яшчэ ў Менск на кіеўскі сквер выступіць з прамовай. А тым часам мы працягваем глядзець, што адбываецца ў горадзе, дзе сёння адбываюцца святкавання, канцэрт, мітынг, розныя імпрэзы з нагоды свята Дня волі 101-х угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. І мы працягваем там працаваць, і наша карэспандэнтка Аляксандра Дэнько працягвае размаўляць з арганізатарамі і удзельнікамі гэтага свята. Юрий Стыльскі, гурт «Дай дарогу» цяпер на сцэне сказаў, што гэта апошняя песня. Ведаеце, вельмі цікава было назіраць за тым, як гэта стрыманая, вельмі інтэлігентная, добра выхаваная гарадзенская публіка проста ўпала ў шал ад таго, што робіць Юрий Стыльскі на сцэне. І ёсць асабісты гонар за тое, што гэта берасцейскі гурт. Я спадзяюся, што Юрий, пра трансфармацыю якога Франак Вішорка так прыўкрасна распавёў у нас у эфіры, які стаў на бок проста нацыянальнага адражэння, зладзіць нешта такое ў Берасці, і, можа быць, наступны дзень волі паедзем у нейкі іншы беларускі горад. Канешне, самыя крутыя, самыя прыгожыя і цікавыя наведнікі гэтага свята, яны вельмі блізка да сцэны. Вельмі шкада, што мы не можам з імі паразмаўляць, таму што проста нічога не чуваць, такі выдатны гук. Але мы адыдзем трошкі далей, не губляючы сцэны, таму што там вельмі класна. Пакуль і шоу, і Юрий Стыльскі выступаў на сцэне, я трохі паспела паразмаўляць з арганізатарамі з гарадзенскага боку. Яны вельмі натхнёныя тым, што адбываюцца. Кажа, што выконваюцца ўсе дамоўленасці, уражаныя колькасцю людзей, якія прыйшлі, і вельмі спадзяюцца, што ім удасца захаваць вот гэты настрой, гэтую колькасць людзей, гэтае натхненне і на наступныя гады. Вот цяпер мы з вами прабраліся ў сярэдзіну гэтага святкавання. Там засталася сцэна. Я пакуль што не ведаю праграмы і не ведаю, напэўна, цяпер чакаю, што будзе выступаць спеўны сход. Гэта калі казаць пра музычную частку. Былі трохі хваляванні, ці паспее ў час да свайго выступу Лявон Вольскі, але вот калі мы сыходзілі, я бачыла, што ён якраз такі прыехаў, і таму найхутчэй, што ён выступіць у час. Давайте покажем вот гэтых прекрасных дзяцей. Ужо гаварылася шмат пра тое, як памянялася гэтае свята, што яно трохі менш стала ў ім пратэсту, і шмат хто пра гэта шкадуе, канешне. Але ў ім стала трохі больш такога сапраўднай сямейнасці, сапраўднага свята, душэўнасці, супольнасці. І вот усё гэта мы можам назіраць тут якраз такі у горадні. Добрый день. А можно до вас звернуться в прямом эфире? Можно. Это не ваш детенок? Это моих собров. А вы самі з горадні? Яшчэ раз? Вы самі з горадні? Так, з горадна. Менавіта гэтае святкаванне, оно нейкае асобнае, адмысловае? Выбачайце, дрэнна вас слыхаю. Як вам гэтае свята? Яно нейкае адмысловае, адрозніваецца ад таго, што было на папярэднім годзе? Яно нейкае такое своеобразнае, ўсё ж таки своеобразнае, бо неяк для мяне яно нейкае сучаснае. Бо ўсё тое, што я бачу ў сваім жыцці да гэтага, яно нейкае саўковае, што ли. Ну, там гэтыя празднікі для мяне не існуюць. А тут мне проста прыемна бачыць вось гэтыя ўсе флягі,
гэта прыемна. Сёння знаходзіцца тут, і мне прыемна. Класна, вельмі прыгожае тлумачэнне. А скажыце, калі ласка, часта ў горадзе штосьці такое адбываецца? Куды вот збіраюцца людзі, прыходзяць, каб пабачыць адзін аднаго, сем'ямі прыходзяць? Насколько я ведаю, не вельмі, гэта болей нейкія такія, не знаю, не ведаю, ну, бываюць нейкія такія, там, прыязджаюць клень. Вот, по-моему, было, что приезжал некий музыка, але я запамятовал, не помню. Ну, насколько я ведаю, бывают гэтыя, ну, яны неяк, у меня свои справы, яны такие проходят мимо меня и... Ну так меня еще не представляли. Дзякуй вялікі за тое, што сказалі, што гэтае свята не саўковае, што яно адрозніваецца ад іншых, таму што мы не кожны год прыязджаем у горадню і бачым, як тут людзі святкуюць. Звыкліся ўсё ж такі быць у Менску. Для мяне таксама прыемна бачыць, што з кожным годам людей становится все больше и больше на таких праздниках, святах, и мне это приемно, бо мне кажется, что у белорусов з'является ось некое свое сумление, свое мышление, бо все ж таки треба как-то, сам дрэнна ведаю беларускую мову, але яна нешта тое, что нас адрознівае от того, что далей творится там на востоке. Ось, ну, неяк так. Мне кажется, такие свята просто необходны нам. Дякую вялікі. А як вас зваць? Павел. Дякую вялікі, Павел. Ну, Павел тут просто нам патлумачыў, што такое, што... Павел трохі расстроены, яму падаецца, што ён не вельмі добра гаварыў, але насамрэч гэта вельмі важныя словы пра тое, што ў беларусаў з'яўляецца свая годнасць і сваё сумленне, і гэта відаць па такіх святкаваннях. Вот раздаюць бел-чырвона-белыя сцяжкі, ці раздаюць, ці прадаюць? Напэўна, прадаюць. А хто ў нас там на сцэне? Спяваюць пагоню. Вот тут мы дайшлі якраз такі да такога участку, дзе людзі проста, не знаю, сядзяць на траве, на зямлі, пакуль яшчэ трава толькі мінулагодняя. Тут бліжэй да фудкорту, і тут, аказваецца, таксама шмат людзей, якія проста ўжо камунікуюць паміж сабою, таму што бліжэй да сцэны не чуваць адзін аднаго. Франак, якія-небудзь навіны? Нейкая цікавая інфармацыя, інсайды, плёткі. Тут столькі всякіх цікавых навінаў адначасова. Ну, асноўным гэта людзі. Цікава, што вельмі шмат я сустрэў святару, але прыйшлі сёння ў цывільным. Многія з іх бралі ўдзел у святой службе у Каложы, але яны ўсе скардзіліся, што рэпетыцыя сённяшняга канцэрту замінала ім спраўляць гэтую малітву за Беларусь. І кажуць, што многія, вядома, прыхажане былі абураныя, што яны тут прыйшлі маліцца, а арганізатары канцэрту не прадумалі, каб... Дякую. Мы бачым, што прадаюць глуханямыя, прадаюць сцяжкі чорна-белыя, якія прадаюць звычайна. Расійскія ці БРСМовскія. Так вось пра царкву, што ў Каложы сапраўды, якая знаходзіцца за пару сот метраў ад пляцоўкі, ад канцэртнай тэрыторыі, там была служба 12 гадзінаў. І сапраўды вельмі актыўна калоскія святары, не толькі калоскія, але беларускай царквы ў горадзе, яны падтрымліваюць гэтае мерапрыемства. І як мясцовыя актывісты распавядаюць, падтрымлівалі ў мінулым годзе таксама. Але падтрымлівалі таму, што ў мінулым годзе Сергей Лепін браў удзел. Ён выходзіў на сцэну і ён вітаў удзельнікаў канцэрту каля опернага тэатру, і гэта паслужыла такім пазітыўным сігналам. Гэта як бы легалізавала права, легалізавала удзел іншых праваслаўных
у такого кшталту акцыях. Але таксама ёсць і каталіцкае духавенства, і каталікі запрашаюць усіх у 17:30 на службу у фарны касцёл гарадзенскі. І вельмі цікава, што сёння пачалося ўсё са службы і ўсё заканчваецца гэтай службай. І мы бачым, што і арганізатары самого канцэрту прадумалі гімны праз кожныя 2 гадзіны. Пачалося з магутнага Божа, мы выйдзем шчыльнымі радамі, спяваюць і ўдзельнікі, і вядучыя. Александр Памідораў праспяваў, мы памятаем, магутны Божа мінулы раз. Цікава, што это спалучэнне, тое, у чым звычайна абвінавачваюць, што гэты элемент беларушчыны выціскаецца сучасным рокам, і як кампенсаваць яго, вяртаюцца гімнавыя спевы народу, але народ не вельмі падпявае. Бачна, што не ўсе ведаюць гэтыя песні і гімны. Ну, напэўна, калі такіх святаў будзе больш, калі яны будуць праводзіцца штогод у такім фармаце, то гэтыя песні запомняцца. І таксама памятаю, што летась, па-мойму, раздавалі нават тэкст гімна «Магутны Божа», каб людзі маглі... І вот гэты спеўны сход, дарэчы, той, што адбываецца цяпер, тэкст гэты якраз быў бы, дарэчы, каб людзі маглі проста ўсе разам спяваць гэты гімн. І зноў жа паўтаруся, што варта, каб такія святы ў такім фармаце праводзіліся часцей і праводзіліся штогод. Тады людзі проста да гэтага звыкнуцца і вывучаць гэтыя песні. Паглядзіце, калі ласка, якія чэргі да фудкортаў. Гэта сведчыць, напэўна, пра тое, што ежа смачная, таксама можа быць пра тое, што людзей шмат, і можа быць мала саміх фудкортаў. Мала гэтых фургонаў у параўнанні з Менскам. Летась у Менску было колькі? 10-15 машын, а тут усяго 5 ці 6. Ну, я бараню горадню, што на... Все ж таки на тую колькасць людзей, якая тут ёсць. Якраз таки ў Менску было мала фудкортаў. Вот можем спытаць у гэтых прекрасных маладых людзей. Добрый дзень. Добрый дзень. Мы ў прамым эфіры радыё «Свабода». Вось где-то здесь... Да. И пойдете так по городе? Конечно. Люди будут на вас глядеть, думаете? Возможно, но я думаю, ничего плохого в этом не будет. Это штосьці незвычайнае, калі чалавек з чырвона-белым сцягам адразу на плечах і на шчаках ідзе по горадзе у горадні? Для властей, может быть, для обычных людей, кто знает историю, в принципе, ничего такого не будет, мне кажется. То есть все понимают, что сегодня праздник, как бы, ну, отмечаем сегодня, праздник далей будет, вот, как-то так. Мы абмяркоўвалі, што ў горадзе не хапае друкаванай прадукцыі і што пра гэтае свята ніхто, акрамя інтэрнэту, карыстальнікаў і сацыяльных сетак і не чуў. Ці праўда гэта? Может быть, отчасти, может быть, люди не всегда знают, более старшее поколение, мне кажется, все-таки немножко не знают, да, мне так тоже кажется. Ну, молодежь вся будет знать, мое мнение такое вот, да. А чаму ведае? Таму што тут канцэрты ці таму, што гэта для моладзі ўжо таксама свята? Ну, молодь ведает историю, пусть и через интернет, но уже узнает историю и хочет примкнуться к этому, скажем так, к этому святу и означать его. Але власть не дае, ну... Чаму не дае? Все ж дозволено. Ну, скажем так, хотелось бы красочней, чтобы это было немножко не так, как хочется. Думаете, может быть, кіраўнік вашей администрации городенской мог бы тут выступить? Я сам не с Гродно, я приезжий, я с Минска. А як добирались? На маршрутке. Много было людей? Много. То есть с нами тоже ехали сюда вот именно на праздник, слышно было. Все сюда ехали, скажем так. Половина маршрутки точно ехала. Здорово, дякую вам вялікі. Яшчэ адны людзі, якіх мы сустрэлі, яны прыехалі з Менску і, ну, напэўна, кожны, я не знаю, другі, трэці, каго пытаешся, ён адкульсьці прыехаў, ён не гарадзенец, альбо ёсць людзі таксама, якія тут вучацца, і што варта адзначыць чарговы раз, студэнты, школьнікі, нягледзячы на такі ціск з боку кіраўніцтва, ўсё адно адважваюцца хадзіць. Мне, дарэчы, цікава, чаму кіраўніцтва універсітэтаў дагэтуль гэта робіць. Уже, здаецца, гэта зусім все гэтыя святы дазволеныя. Это, здаецца, выстаўляе іх у не вельмі добрым святле перад маладым пакаленнем, перад іхнымі навучэнцамі, але тым не менш гэты страх у іх застаецца. Што іх страшыць у гэтым дні? Магчыма, ёсць інерцыя. Ёсць разуменне, што ўсё, што бела-чырвона-белае, беларускамоўная, звязаная з 25 сакавіка, з бітвай пад Воршай, яна ўсё нелегальная, недазволеная, не вітаецца, і яны перастрахоўваюцца. І часам няма такой указкі, няма
няма інструкцыі цыркуляру з цэнтру там з аддзелу ідэалогіі, што трэба забараніць, але яны проста ініцыююць гэтую забарону. Калі я не памыляюся, гэта Лявон Вольскі. Ну, напэўна, мы трохі далекавата і ад сцэны, і нам трэба, канешне, тэрмінова вярнуцца туды, бо выступ Лявона Вольскага гэта штосьці, чаго чакаюць у любым горадзе. Ёсць на нашай зямлі сонца нам дапаможа. Варта таксама нагадаць, што яшчэ некалькі гадоў таму Лявон Вольскі, як і шэраг выступоўцаў, якія тут сёння спяваюць, былі ўвогуле забаронены. Патрапіць на іх канцэрт нават у закрытым памяшканні было вельмі цяжка. А цяпер такія часы, што тысячы людзей збіраюцца, каб іх паслухаць. І нават тыя гурты, якія выступаюць разам з імі, яны ўжо, напэўна, не бачаць рызыкі ў тым, што яны будуць забароненыя. Сапраўды, Лявона, як і іншых беларускіх музыкаў, забаранілі ў 4-м годзе. Яны амаль 10 гадоў змагаліся за легалізацыю. Многія пайшлі на некую дамову з уладамі, некаторыя не. Але Лявон ніколі не паддаваўся і урэшце дабіўся таго, што проста перасталі яго забараняць як раней. Спачатку ён выступаў у нейкіх прыватных фірмах, клубах, на карпаратыўных вечарынах, а апошнія канцэрты ў прайм-холе, на цэнтральных пляцоўках Менску. Яны цалкам вывелі яго з падполля. Але таксама сведчанне ёсць лібералізацыя, што ўлады сапраўды забараняюць менш. Але гэта не значыць, што Лявон стаў менш беларуска-цэнтрычным ці там менш актыўным. Просто стала па-іншаму, стала больш прасторы для культуры, але не больш прасторы, мабыць, для палітыкі. Так, мы вяртаемся да сцэны, каб даць усім магчымасць паслухаць канцэрт Лявона Вольскага. Сонца нам дапаможа. Сонца нам дапаможа. Сонца нам дапаможа. Яно любіць нас. Как она? Может мне прийти, подержать ее там на шее? Ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар. Система своє розкручує коли, а ти був душою і серцем кволи. Система свою запускає машину, а ти був гетей машини з пружиною. Система свою робить роботу, а ти мою маленький мовкливий істотой. Система пише своє закони, а ти все життя прожив як законний. Ламайся, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар. Система своє малює потреби, а ти жив за собі у стилі ретро. Система живе на користь себе, і як допомагає у гребі сили. Система себе життєвий піває, і пісні про щастя і радость співає. Система рабує і забиває, і гімни про світлає завтра співає. Ламайся, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар. Яны сценар адмысловы маюць, калі не ты, дык цябе зламаюць. Яны табе падрыхтуюць шчасце, душыцца ў чэргах, пусціць і красці.
тонкой, марнеть на праце, не нарываться, не вытиркаться, у темры жить и загнуться в темры. Ломай систему, ломай систему, ломай сына, ломай схему, ломай структуру, ломай систему, ломай сына, ломай схему, ломай структуру, ломай систему, ломай сына, ломай схему, ломай структуру, ломай систему, ломай сына. Дякую, дякую. Все добре чувати? Коли ласка, хто на моніторах займається? Треба тише гітару мою зробити, коли можна. Все класно, Городня? Хто на моніторах? Клас. Теперь другая гитара, зникла цалка з монітору. Ну тихо, спокойно. Мы же не можем без... Спокойно. Еще раз со светом. Мы летим, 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 гляди, не падай. Над головами старых и новых статуй, над заводами, что вырабляют смерти. Привитание неба в облаке ветер, в облаке ветер. Мы от солнца светим, лепшие на свете, горшие на свете, в облаке ветер. Мы от солнца светим, лепшие на свете, горшие на свете. Все цветей, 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 цветей пахнет. Хто побачить нас, ніхто одразу лахне. Понад дахами домой, де тата з мамой. Над русом, жезом і райвиконкомом. В облаке ветер, мы от солнца светим, лепшие на свете, горшие на свете. В облаке ветер, мы от солнца светим, лепшие на свете, горшие на свете. Мы с тобою як на полотне шагала. Усяко багато і всього мало. Мы летим, летим през молодости лета, а земли глядить уже на нас ракета. В облаке ветер, мы от солнца светим, лепшие на свете, горшие на свете. В облаке ветер, мы от солнца светим, лепшие на свете, горшие на свете. Дякую! Сябри, а ось акурат у тему пісні, яка зараз прогучала. Зараз давайте зробимо разом мега, ну так, під наступною піснею Левона Вольська, мега селфі. Зараз над нами буде літати одна прилада.
Так что давайте радоваться, веселиться и махать на камеру. Со святом, Леванойский! Со святом! Живе Беларусь! Классно. Сапраўды живе. Живе Беларусь у гарантии! Дякую. Окей, тут і все окей, тільки дихать мне з кожним днем тяжей. Палет зовсім нема, тільки я вдихаю, все дарма. Глядзі на брудный город и крэмзяць мемуары, не варто очей и не варто рук. И я гляджу на зоры, и я гляджу на хмары, и слухаю вас на сердце стук. Подними меня понад землею, подними меня у светлый обшар, подними меня над песнёю, подними меня поветрами шар. Лететь над землей, лететь, бачить города, бачить 100 дорог. Глядеть на меня, глядеть, сонный подвиг, там будет мой народ.
везде, но прямо час, а нет свободы, питаю я. Унизи сигнали фраза, не стоит главных скал, для чьи 100 разов я обладал. Подыми меня небо над землею, подыми меня не светлый обшар, подыми меня не над весною, подыми меня не ядраный шар. Подыми меня небо над землею, подыми меня не на светлый обшар, подыми меня не над весною, подыми меня не ядраный шар, подыми меня небо над землею, подыми меня не на светлый обшар, подыми меня не над весною, подыми меня не. Седло, гаси світло, оплеший снег намело. Ті тоня сніг, ті просто час, змяняє світ, змяняє нас. Ростуть доми, після дождю, будуємо ми свою межу. Будуємо ми могутнему, капкан сховать свою душу. Светлые, наши победы, темные, темные, наши еще темные. Светлый снег, в темных днях сказали мне, что ты моя. Никто не жив, все свои, и кожный баре по себе, и кожный сам запевай зам. Илье, ночной король, и мы глядим безглузный фильм, где кожный сам садный герой. Легкие, легкие, наши далекие, тяжкие, тяжкие, близкие наши, светлые, светлые, наши победы. Темные, темные, наши что темные. Было и есть, и наша злость не быта в глытках наших кость. Над нами страх, не быта стяг, и мы живем не в прикостях. Сбирайся, бро, запаливай газ, все стаходит декаданс. Снимай седло, гаси седло, плеши снег, легкие, легкие.
Jeszcze raz na święto. І апошня на сьогодні пісня. З 3 раз здогадайтеся, яка. О, класно. Чуешь коммунальные баки, и ждет тебя возьми в петлю. Зразумеешь, что при шарапахе поранейшему тянут землю. Коли выйдешь в город и залезешь в горы, и с людьми усталюешь контакт. Зразумеешь, что и сегодня, и вчера наше место на кроки так. Czekaj, sürprizał nie będzie. Ej, la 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 la, ty nie czekaj, nie było Galileja i Boga Maryja, nie było Salvatore Dali. Ni Ленина, ни Ленина, ни Карла Линнея, и ты Шарапахи были. Ей, la la la, ты не czekaj, сюрпризов не будет. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чекай, Паша! Как любить Беларусь, нашу милую маму, треба розника, я побила. Зразумеешь, Давид, под твоими ногами той слоны нерухомо стоят. Эй, ла-ла-лай, ты не чекай, сюрпризов не будет. Эй, ла-ла-лай, ты не чекай, Эй, ла-ла-лай, ты не чекай, сюрпризов не будет. Эй, ла-ла-лай, никто не чекая, и ты не чекай. Теперь разом! Эй! Ты не шален, шака не достала. Эй! Ты не чекай. Еще раз! Эй! Ты не чекай, шака не достала. Эй, ла-ла-ла-лай, никто не чекает, и ты не чекай. 1, 2, 3, 4. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чекай, шака не достала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чекай, Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чекай, шака не достала. Эй, ла-ла-лай, никто не чекая, и ты не чекай. Никто не чекая, и ты не чекай. Никто не чекая, и ты не чекай. Дякую вам! З вами були Павел Трипуць, Павел Мамонов і я, Леон Вольський. Со святом вас ще раз! Святкуйте! Святкуйте всі 3 дні. 23, 24, 25. Можете заходити 26 і 27. Со святом! Макуй! Леволойский! Отдавали, молодец! Живет! Аплодисменты, Леволойский! Дякую! Ну,
Наше свято працягваецца, і нас з вами чакаюць яшчэ сюрпрызы. Адзін з галоўных сюрпрызаў. Таму вельмі хочацца папросіць вас, спадарства, каб мы трошечки шчылей, вось так вось збіраліся, бо папал стаіць за шматамі. Як нам пожадала ўжо дзяўчынка Ніна, якую мы сустрэлі на пачатку, толькі-толькі як пачалі запускаць людзей на гэтую пляцоўку, яна вельмі хацела, каб заспяваў спадар Лявон песню «Тры чарапахі», і сапраўды менавіта гэтая песня прагучала пры канцы. Цяпер чакаецца чарговы выступ. Я бачыла, як людзі рыхтаваліся, бо музычная частка тут чаргуецца з выступамі знакавых для горадні людзей. Гэта інтэлектуалы, гісторыкі, мастакі. Выступаў гісторык Алесь Краўцевіч, выступаў мастак Алесь Сураў. А мы тут ужо сталі трохі далей за сцэнай. Чакаем таксама у эфір Лявона Вольскага. Пасля паспрабуем паказаць вам ззаду, як адбываецца менавіта арганізацыя гэтага свята, таму што сёлета яна незвычайная, і летась была таксама незвычайная менская каманда, на чале якой былі актывісты Эдуард Пальчыс, Антон Матолька і Павел Белавус. Зладзілі маштабнае святкаванне 100-годдзя БНР. Спадар Лявон, Радыё Свабода ў прамым эфіры. Можна мы яшчэ трошки далей вас адвядзем, і тады нам будзе цудоўна вас чуваць і відаць. Спадар Лявон, ці такога дня волі вы чакалі? Я пасля шматлікіх разгонаў і маіх удзелаў у іх, у такіх досыць небяспечных акцыях, калі ездзілі аўтазакі, бегалі такія чорныя іншапланетнага выгляду людзі з дубінкамі, я ніякіх дзён волі асабліва не чакаў вось такога тыпу. Так што я рады, што такія ёсць. Я спадзяюся, што не я спадзяюся, ўсё будзе ўрэшце добра. А цяпер хіба ўжо не добра? А што добра цяпер? Так асабліва. Ну, гэтае святкаванне вам як? Мне падабаецца святкаванне, но это не значыць, што ў краіне ўсё добра, правда? А як гэтыя людзі вас прынялі? А? Для людзей гэта свята, вот для тых, якія прыйшлі? Для людзей это безумоўна свята. Класна, што можна прыйсці самому ці сям'ёй сюды. І нармальна адтапырыцца, это ўжо выдатна. Кажаце, у краіне ўсё добра. А што вам найбольш падаецца недобрым? Слухайце, вы самі ўсё выдатна ведаеце. Адзін чалавек сказаў, у гэтым годзе не святкуем, і можа святкуем у гародні. Хіба ў гародні кепска, цудоўнае месца? Мне вельмі падабаецца горад, сентымент вялікі да яго. Моя музычная кар'ера пачыналася з гародні наогул, і ўсё выдатна, але тым не меней, калі адзін чалавек скажа слова і так і ёсць, то ён чараўнік нейкі, напэўна, хутчэй за ўсё. Нейкі роспачны у вас настрой, хочацца трохі больш натхнення. Спадар Лявон, толькі згадвалі, што былі доўгія гады, калі не маглі пабачыць вас нават на закрытых пляцоўках, а цяпер вы прыходзіце, збіраюцца тысячы людзей, якія вас слухаюць абсалютна легальна. Вы гэтага дачакаліся самі, ці гэта нейкія змены адбыліся? Ці час быў на вашым баку, як кажа Светлана Алексеевич? Правильно кажа. І труп праплыў. Хутчэй за ўсё, правильно кажа Светлана, час быў на маім баку. Но я не думаю, што такія незваротныя змены адбыліся. Паглядзім. Трэба яшчэ пачакаць. Трошки аптымізму нашим гледачам. Ёсць якія нагоды? Усё класна будзе. У любым выпадку ўсё будзе класна ўбачыць. Дзякуй вялікі, спадар Лявон. Лявон Вольскі быў у нашым эфіры. Ён толькі-толькі спусціўся са сцэны, на якую ўжо ўзняліся, па-мойму, гэта дзецюкі, гэта круцейшы гарадзенскі гурт. Я, напэўна, не памыляюся. Гэта такі ўжо бренд, знакавы гурт для горадні, які любяць па ўсёй Беларусі. Ягоны саліст зазнаў там немала пераследаў і рэпрэсій, шмат разоў да яго чапляліся. Але, напэўна, перад тым дзецюкі цяпер рыхтуюцца на сцэне, але адбудзецца нейкі выступ з прамовай і зваротам да тых, хто сабраўся святкаваць. Я ўсё ж такі, пакуль ёсць спакойная хвілінка, папрашу нашага аператара хаця б трошкі прайсціся паўз гэтыя белыя намёты, ці хаця б іх паказаць, бо менавіта ў гэтых вот трох невялікіх намётах рыхтуецца свята. Рыхтуецца свята, тут сядзяць і працуюць усе самыя галоўныя людзі, якія летась зладзілі 50-тысячнае, як яны кажа, святкаванне стагоддзя незалежнасці БНР у Менску. Гэта гурт «Дай дарогу». Добры дзень, мы ў прамым эфіры. Вось гэта такая невялікая
пакой для адпачынку для музыкаў, якія рыхтуюцца альбо ўжо выступілі. Франак, чакаем ад цябе інсайды ад арганізатараў. Інсайдам. Нічого, выступаюць зараз дзецюкі, і павінна быць расцягнутае чырвона-белае палотнішча. Ты ўжо выдаеш сюрпрызы, это ўжо не трэба. Не, ну але ж трэба рыхтаваць маральна публіку да цікавых рэчаў. І дзецюкі, ў прынцыпе, это самы рэвалюцыйны і палітычна смелы гурт сярод сённяшніх выступоўцаў, я б сказаў. Але яны не будуць спяваць свае самыя моцныя песні. Наколькі я бачыў плейліст, яны будуць спяваць пра курапаты, там, дзе яны кажуць пра невінна расстраляных. Не будуць спяваць. Не будуць. Сёння толькі такое патрыятычна, натхняльнае, пазітыўнае, каб зарадзіць людзей добрым настроем. Ну і пасля гэтага паглядзім. Вот гэта нашай гераіні. Наша гераіня? Добрый дзень, не хавайцеся, калі ласка, мы ў прамым эфіры Радыё Свабода. Скажыце, калі ласка, вы гарадзянкі? Да. Так. Часто прыходзіце на такія святы? Так. Сапраўды ў горад не часто бываюць такія святы? Ну, не ў горадні, а ў Менску таксама. Ездзіце ў Менск, пай? Так. А вы вучыцеся, працуеце? Вучусь. Кім вы будзеце, на каго вы вучыце? Інженер-тэхнолог. І ў якой тэхналогіі вы будзеце валодаць? Пищевая промышленность. Скажите, калі ласка, задаю таксама тут пытанне, чаму горадня такая крутая? Тут одни хипстеры. Родня, так, понимаете, жители Гродно именно считают, что они круче, чем Минск. Вот эта девочка, она из Минска, если что, она приехала. Да, ну, сводить батл просто перед нашими глядачами. Минск супрать Городня. Городня супрать Минск. Мне кажется, не стоит выделять Минск или Гродно, потому что это все-таки одна страна, и как бы Минск это столица. Некоторые, возможно, там считают, что если живут в столице, то это круче, но мне кажется, не стоит выделять как бы Гродно, Минск. Это города нашей страны, и неважно, где ты живешь, главное, чтобы ты любил, уважал своих жителей и свою страну, как бы. То есть, как-то так. У нас нет, допустим, вот моя подруга живет в Гродно, я как-то не выделяю себя, то, что я из Минска. Вот я приехала к ней в гости, мне нравится здесь тоже, и, возможно, в будущем я бы здесь даже жила. Свята вам гэтае, которое ў горадзе адбываецца, оно чымсьці адрозніваецца ад Менскага і чым? Мне кажется, да. Здесь, во-первых, немножко объем поменьше, мне кажется. Ну, в прошлом году, возможно, потому что было столетие, возможно, поэтому как бы был больше объем в Минске. Ну, и как-то, мне кажется, по сплоченности все одинаково. А вот ну, по объемам немножко здесь меньше. Ну, это, наверное, потому что все-таки Гродно, город поменьше, а Минск это столица, возможно, поэтому. А так все шикарно. Как и в Минске, и в Гродно, все шикарно. Дякую вялікі. Як вас зваць, скажите, калі? Илона. Анна. Ілона і Ханна, дзве цудоўныя дзяўчыны, адна з Менску, другая з Горадні, ці, як кажуць сапраўдныя гарадзенцы, з Гародні. Ці пачынаецца ў нас ужо выступ дзецюкоў, бо прапусціць яго немагчыма. Гэта дакладна будзе крута, гэта ведаюць ужо ўсе, хто хаця б раз чуў ці бачыў праз YouTube выступы гурта дзецюкі. Ну і вось, яшчэ раз нагадаю, што давайте трошечки вось соберемся разом, і каб вось так вось разом мы стали. Дзяўчаты казалі нам пра тое, што трохі альбо можа быць заўважна меншы маштаб у горадні. Кажуць, называюць тут лічбу 3000 чалавек, хтосьці кажа пра 5000 чалавек. Не бяруся казаць, але гэта дакладна некалькі тысяч чалавек. У Менску летась казалі, што прыйшло 50 000 чалавек за усю працягласць некалькіх гадзінаў свята, але так таксама было не заўжды. І калі мы згадаем папярэднія дні волі, бывалі такія гады, калі таксама 1000 чалавек збіраліся, так што ў горадні нармальны такі маштаб святкавання, калі параўноўваць з усімі іншымі гадамі. А па атмасферы я пагаджуся абсалютна з дзяўчатамі, плюс сонца, якое дадае шмат сіл, радасці, вяселля і вясновага настрою, ад Менску нічым зусім не адрозніваецца. Ну, плюс выдатная арганізацыя.
Нас чекає один вельми цікавий сюрприз. Подходьте ближе і давайте будемо ось так неяк розмірковуватися не по всій території, а ближе, і каб нас було ось аж до центрального входу. А все це будемо робити під музику славутих наших земляков. Зустракайте гурт «Дітюки». Это обяцаны сюрприз. Вялізне червоно-белый сцяг, разгортваюсь. Падрыхтавалі арганізатары спецыяльна, каб накрыць імі ўсіх людзей, якія святкуюць. Так сапраўды, это заўжды вельмі ўрачысты і прыгожы момант. Мы все вот кучковались в центре. Далее, идите далее. Так, все усад. Все туды. Ну, короче, вот. Собраліся... Собраліся на сцэне усе фотарэпарцёры для того, каб можна было гэта зафіксаваць. На жаль, наколькі тут стала вядома, ўжо нельга, каб дроны лёталі над гэтай пляцоўкай. Таму не адразу удасца паказаць, як гэта выглядае зверху. Але так сцяг ён аб'ядноўвае усіх людзей, якія тут сабраліся, яны перадаюць яго адзін аднаму.
Живи вечно. У пупняча перевіриться, коли ласка реверс монітором. Видите, у нас так час від часу отримовується виступати у Польщі. Ніколи не кричали «Живи Білорусь», тому що... Ага, не працює. Тому що, видите, це треба зараз сказати тут, у Білорусі, а не у Польщі. Тому що у Польщі шмат всяких жадаючих приїхати у Польщу, кажуть, «Живи Білорусь, тут все там». Ось. Тільки тут, а не там. Ну добре, Станіслав Август Понятовський. Білоруський герой. Давай, разваливай на 30! Саня? Саня? Помидоров? Где он там палец? Зрабіў пераклад, мусіць з нами заспяваць. Ой, ладно, дітюки! Помидоров! Ну, городе, что ж вы так своих не видаете? Дитюки! Эй! Ну, это больше похоже на правду. Это на тебе не витаюсь, потому что ты тут вышел, тут Менский. Ладно, хоббит трызни, давайте спевать. Дітюки!
дружок. О, Йось. Idzie pociąg słoneczny, do więzienia wiozą mnie. Na świecie 4 strony, a w tym świecie nie ma mnie. Як розплющив свої очі, сумно стало на душі, по щеках потекли сльози, і я зрозумів тоді, що чорний хліб і гармата в подорожники самоти, а ми все шукаємо щастя, що зоветься свободи. Чорний хліб і гармата в подорожники самоти, а ми все шукаємо щастя, що зоветься свободи. Але ми собрались не дзеля Зюзюкова, а дзеля свята. Ось, і тому вам дякую, что вы сюда пришли. Вы сказали, что вы не боитесь. Ви сказали, що вам пофіг на ті камери, які розміщені тут повсюди. Вам пофіг на тих ментов, які розміщені тут повсюди. Тих цихаров, які серед вас. І вони стоять і вас здимають. Видите, вони вас здимають, я ведаю. Я сам здимав у Калужской церкви, и меня здимали аж 2 ГБшника на камеру и на телефон. И все, что все хотели от меня. Но я им сказал: здравствуйте, я рад вас видеть. Добро. И далее я крошу. Далее мы все... Так, тихо, не перебивай меня. Мы далее все пойдем и отзначим это свято. Тут не будем, потому что тут алкоголь не можно уживать. Снова напьем. Але можно, конечно же, гарбату, каву и так далее. Тому, коли ласка, это не была пропаганда алкоголя. И я крошу. Давай,
Блин, все-таки. Кошу. Можна мені вот этого мужчину трошечки у монітор поменьше, дякую великий. Тадеуш Костюшка.
файна, что мы тут собрались, и что это свято тут отбылося. Але трошечки хочется, не хочется, а просто треба сказать про то, что во всех этих велизарных бочках меда есть одна маленькая лыжка дегтя. То, что переследуют наших берастейских сяброў за то, что они протестуют супраць аккумуляторного завода. Люди протягивают протестовать, улады протягивают робить выгляд, что ничего няма, затрымліваць блогеров, их затрымліваць по неким неведомым, незразумелым причинам, развалили крыжи на куропатах, переследуют журналистов. Разумеется, то бок, конечно, сегодня свято, сегодня менты нас обдымают, а мать что хочет поцеловать. Ну, так атрымалася, что, есть и іншие причины, как сказать про то, что, не все так добро. Але все ж таки, давайте будем сподеваться, что вось усе зразумеют, и улады так само, то, что самое главное это Беларусь. Это дзеля чего мы тут собрались. Мы не вороги один одному. И той же самой милиции. Мы не вороги. Самое главное, как эта Беларусь заставалась. И вот менавіта дзеля гэтага мы тут пришли, дзеля гэтага мы живем. Живи Беларусь!
звичайно, эту песню присвячаем тому пабу, ці кав'ярні, яку лабаємо. А зараз присвячаємо фудкортам, які тут є. Ну, сапради ми тут не спробували, може вони не зовсім класну річ продають, але будемо сподіватися, що все добре. Корчма. Але кава файна, я пив. Треба танці і Дякую, Вікі. Добро. Наступная песня — это про то, что мы хотели бы посвятить ее всем городенцам, всем нашим сябрам, нашим женам, нашим сябрам, вам усім, тому що ви всі, то, що прийшли, так само наші сябри. Ось, прості люди, супроть війни.
мне говоришь, ты сам скажи туда. Скажи, ну. Простые люди доброй воли, скиньте ланцюги пропаганды и неволи. Никак не потребная война, не света, мир, храма, ганьба и пепельна. Навести дороги городе, придумали в кабинетах синих крестами. Масон без крена на спале, на полицах, марш в расходах, говорит people. Вот тебе отберись, отдался народа. Вот тебе отбоя, отдался патриота. Генерал Максима, вы посередине. Освятали городок, лес лесу. Простые люди, доброй воли, скрытила цуги, пропаганды и неволи. Война не полезна, война не света, мир, храма, ганьба и пепельна. За нас украинский дом, враг не все, американец не видос. Русский не казак, успех тебе загнавший, но тем не шутка, риторик сковану, один и хотел. Ты знаете, добрый, Простые люди доброй воли, скиньте ланцюги пропаганды и неволи. Нехай воюют подонки в кабинетах, мир и спокой у человечьих сердцах. Простые люди доброй воли, скиньте ланцюги пропаганды и неволи. Нам не понравится, нам не сусед, мир, храма, война и пепельна. Мир, храма, война и пепельна. Що? Ну зараз ми тут запрошуємо організаторів і Сашу Помідорову на сцену. Дітюки, на дне волі в городі! Перестань вот это вот. 100 годов, другий заход, молчи, Зеницов! Дітюки! Перестань кричать эти страшные слова. Просто выйди сюда и обними с нами. Дякую вам велике. Одну песню нам не сказали. Куда вы там Ті... Одну песню. Є ще. Музики не чують. Спокойно, спокойно. Слушайте, мы не гуляемся в этой штучке, просто ее сейчас тут давайте заспеваем. Сколько бы вы там не кричали фигушки, сбежали бы туда пить пиво. А, и горбату так само. Все готовы?
Песня про то, что мы любим той город и те место, в яких мы народились. Там наши сестры, наши сябры, наши мати, наши батьки. Песня про городинских гастарбайтера. Про то, что мы любим свой край. И те, которые кажут, вам не подобается, то съезжайте, фигушки вам не съедем. Мы тут застанемся. Один хлопец был несчастным, на житё красил. За счастьем, за городом податься он вырашил. Сябры засумовали, рыдая сестра. А он был упевнений, что добра там, где нас нема. А сегодня Сябрами выпивая сонняю. Запоминаем. Да просто так, потому что зустрілися. Сябрами выпивая сонняю. Не обов'язково пива. Не обов'язково горілку, а можна ще гарбатки, кави і води. Дякую велике. Живе Городня. Дітюки, аплодисменти! Давайте аплодисменты Саше Помидорову. Я так часто тут выходил, никто ему не пляскал в долони. Наше свято. Хочется запросить усю команду организаторов и заявников сегодняшнего свята Калиласка сюда на сцену.
Ось всі разом, про кого вже казали городянські заявники. Зараз усіх, більшу участку побачите на власні очі, сподарства. А поки не виходять, нагадаю вам, що о 17:30 у Фарнім костюлі почнеться імша в гонор Білоруської Народної Республіки. Так що можна отсюль разом істи у Фарний костюл святочним шестям, як буде у вас жадання. Виходьте, сподарство, ваші аплодисменти організаторам. Ваши аплодисменты, насамрэч, организаторы, с вами все мы, собравные народные свята. Павел Белорус, словца. Сябры, мы сегодня за этот тыдзень зрабілі неверагодны челлендж. За 5 дзён мы зрабілі свята на 5000 чалавек. Такога не ведаю, ці бывала такое ці не, але усе мы разом малайцы. За 5 дзён такое вялікае гарадское свята. Давайте усе разом адзін адному за гэта папляскаем у далоні. І мы показываем, что нягледзячы ні на што, хай нам у апошні момент отказываются, але мы можем змобилизоваться и разом организовать свято. И я б хотел сказать еще про некалькі моментов. Сегодня только 23 числа. У нас у гэтым годзе, як ніколі, вялікі дзень волі. Ён ажно 3 дні. 23, 24 и 25 галоўны дзень. Хочу сказать так само, что 25-го нам варта так само годна разом адзначыць свята. І ёсць вельмі цікавыя традыцыі ў розных народаў, як робяцца народныя нацыянальныя святы. І я мару, каб 25 сакавіка у гэты дзень кожны, хто на што смелы і ў каго, як кажуць, ёсць уласнай смеласці. Я мару, каб у гэты дзень з гаўбцоў у вокнах, у аўто, у офісах з'яўляліся бел-чырвона-белыя сцягі. Зробім гэта! Нацыянальны флешмоб, таму не трэба баяцца. Бачыце, колькі іх сёння. І няхай іх будзе больш і больш. У нас ёсць цудоўны хэштэг БНР-101. Выкладайце фоткі са сваімі сцягамі, размяшчайце іх дзе заўгодна і дзе толькі магчыма, менавіта 25 сакавіка. І яшчэ ёсць цудоўная традыцыя ў розных краінах, гэта святочныя феерверкі. І я мару, каб 25-го у 21:00 у розных кутках Беларусі, у розных гарадах у гэты час у адзін момант, як на Новый год, як на каляды, як у Амерыцы на Дзень незалежнасці, у дварах уздымаліся ўверх святочныя салюты. Зробім! І таму давайте рабіць Дзень волі сапраўды народным святам, і кожны, хто што можа зрабіць маленькімі крокамі, маленькімі учынкамі, рабіць сапраўды гэты дзень народным. Дзякую вам усім, што прыйшлі. Дзякую за тое, што вы разам з намі, і дзякую усім тым людзям, якія ахвяравалі сродкі на гэтае свята. Гэта сапраўды сотні людзей. І я хочу сказаць, што яшчэ і заўтра, і паслязаўтра мерапрыемства, і сродкі яшчэ патрэбныя на тыя мерапрыемствы, якія будуць адбывацца у Віцебску, у Менску, у іншых гарадах Беларусі. Мы усе гэтыя сродкі выкарыстаем для справы, для нашай агульнай справы. Таму, калі ласка, падтрымлівайце збор сродкаў праз Facebook і збор сродкаў на talaka.by. Дзякую і перадаю слова коллегам. Калі ласка. Друзья, завтра в Минске в 13:00 в Киевском сквере пройдет аналогичный праздник, поэтому кто приехал из Минска, завтра не устаем и подходим также в Киевский сквер. И, как говорил уже Паша, 25-го поддерживаем наш общий план децентрализованного празднования. Сделаем? На самой справе адбываецца сёння не толькі Дзень волі. Не так давно ў Вільні знайшлі парэшткі Кастуся Каліноўскага і ягоных паўстанцаў. Сёння ў Вільні праходзяць мерапрыемствы па ўшанаванню гэтых людзей, без якіх бы Дня волі ў 18-м годзе не адбылося. І на развітанне, каб Гародніна заўсёды запомніла этот дзень. На 3-4. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве
яны, і вось вы, гэта ўсё мы. Мы агульна, гэта наше свято, мы все организаторы, и мы все кавалі свайго шчасця. Жыва Беларусь! Со святом! Дякую! Свято не кончается, свято працягваецца, але калі мы будем выходить адсюль з гэтага скверу, з нашего свята, калі вы бачыце смецце, давайте покинем наш парк, наш сквер чистым. Бачыце смецце, выкиньте их. Будем подтрымліваць свята и уласнымі силами. Давайте памятаць, что ближайшие концерты тых артистов, якіх мы бачили сегодня, яны уже не неўзабаве будут и в красавіку, и у траўні. До речі, у траўні 18-го на день народзінаў вялікі зноў концерт на памяти Александра Поляковича. Мы нагадываем про святочное шоу у фанках костюле 17:30. Гродня! Гродно! Дякую! Со святом! С Днем воли! Живи Беларусь! Скончылася афіцыйна урачыста канцэртная частка святкавання 101годдзя БНР у горадні. Скончылася яна урачыста. Апошнімі на сцэне выступіў гарадзенскі гурт «Дзецюкі», любімы ўсімі, любімы ў Беларусі. Не абышлося без палітычных заяваў. Фронтмен гурта Алесь Денисаў нагадаў пра тое, што пераслед у Беларусі, пераслед за тое, што людзі выказваюць сваё меркаванне, ён не сканчаецца. Але, канешне, гэта проста абсалютнае шаленства, што робіць з гарадзенцамі гэты гурт «Дзецюкі». І напрыканцы выступілі таксама арганізатары, яны нагадалі пра тое, што Дзень волі сёлета святкаванне Дзень волі і, напэўна, і Дзень волі сёлета ён надзвычайна доўгі. У горадні святкаванне выходзіць цяпер па-за межы гэтай пляцоўкі. Дарэчы, я таксама прапаную трохі рухацца разам з людзьмі і глядзець, што далей будзе рабіцца. Можа быць, мы трохі нават з імі пагаворым, але тут святкаванне скончылася ў Калоскім парку. У фарным касцёле будзе адбывацца імша з нагоды дня падтрымкі гэтага дня. А таксама заўтра у Менску святкаванне працягваецца ў кіеўскім скверы. Гэта адно з традыцыйных месцаў, дзе збіраюцца менчукі, каб адсвяткаваць дзень волі. Там таксама такая мітынгава-канцэртная праграма пачынаецца о 12 гадзіне. Збіраюцца людзі, а з 13 гадзіны ўжо пачнуцца выступы і пачнуцца выступы музыкаў. Мяркуецца, што будуць выступаць НРМ, будзе выступаць гурт РСП, будзе таксама выступаць «Дай дарогу». І арганізатарамі гэтага заўтрашняга святкавання выступілі палітычныя партыі, Аб'яднаная грамадзянская партыя, Рух за свабоду, БХД і, можа быць, кагосьці я яшчэ не назвала, але за заўтрашнім святкаваннем стаяць менавіта палітычныя арганізатары. І мы нагадваем, што заўтра у нас таксама будзе трансляцыя, падключайцеся адразу, як пачнецца святкаванне, мы будзем вам паведамляць вельмі аператыўна пра тое, што будзе адбывацца, будзем таксама размаўляць з людзьмі. 25 сакавіка непасрэдна дзень свята, Франак, не адыходзь далёка, все адно мы будзем з табой размаўляць. 25 сакавіка сам дзень волі. Арганізатары заклікалі таксама адзначыць яго, як яны сказалі, дэцэнтралізавана, вельмі хорошае і прыгожае і важнае слова для гэтага святкавання, і просто паказаць сябе з бел-чырвона-белымі сцягамі, вывесіць іх на вокнах, павесіць іх у аўтамабілі, просто паказаць, як шмат людзей адзначаюць гэты дзень і цэняць гэты дзень. І таксама ёсць яшчэ ідэя з феерверкамі. Якая яна? 25 сакавіка сапраўды арганізатары выбралі дэцэнтралізацыю, паколькі не атрымалі дазволаў, і вечарам прапануецца кожнаму набыць феерверк у сертыфікаванай краме і запусціць самастойна ў пэўны час у розных гарадах, не толькі ў Беларусі, але і па ўсім свеце. І трэба сказаць, што гэты год вельмі шмат дыяспараў далучылася. Калі параўноўваць з 2010-2012 годам. А давайте мы вот так вот ставим, каб было відаць, колькі людзей сыходзіць.
Давайте заодно так само будзем рухацца ў той бок. Можем и рухаться, Андрей. Рухацца ў той бок, каб таксама бачыць, што будзе адбывацца далей, бо многія людзі, як мы бачым, сцягі не згортваюць, а спрабуюць імі выйсці па-за межы пляцоўкі. Ну, гэта можа быць важна, бо летась у Менску забіралі якраз такі людзей са сцягамі, нават калі яны, безумоўна, нічога не парушалі, не выходзілі за так, як гэта было, напрыклад, на плошчы Якуба Коласа, дзе людзі сабраліся ўжо на такое палітычнае выказванне. А ў Менску людзей проста са сцягам маглі забраць з вуліцы, і такіх людзей было некалькі дзесяткаў. Невядома, мы спрабавалі высветліць, ці паўторыцца такі сцэнар, паўторыць гарадзенскай міліцыі такі сцэнар. Спадзяемся, што не, таму што вельмі спакойна прайшло гэтае святкаванне, не блакавалі мабільную сувязь у адрозненне ад таго, што было год таму ў Менску, былі дазволеныя стрымы, і мне здаецца, як гарадзенскія ўлады паабяцалі, што мерапрыемства дазволена, калі вы выконваеце свае умовы, то ўсё будзе ў парадку. Ну вот яно так і атрымалася, і арганізацыя, дарэчы, выдатная. Сапраўды арганізацыя выдатная, бездакорная. Міліцыянты гарадзенскія надзвычай станоўча ставіліся і акуратна абыходзіліся з наведнікамі, хаця і выстройваліся чэргі на пачатку. Арганізатарам было абяцана, што ўлады не будуць чапаць людзей з чырвона-белай сімволікай, але толькі на тэрыторыі свята. Пра тое, што будзе адбывацца пасля свята, арганізатары заклікалі праводзіць і адзначаць дзень волі не толькі канцэртам, але і пасля па ўсім горадзе у клубах, кавярнях, барах. Пра гэта і пра сцягі не гаварылася, таму будзем бачыць і абавязкова паведамляць. Але што важна сказаць, дыяспара, што дыяспара актыўна далучылася і актыўна ўдзельнічала ў фундаванні сённяшняе святкавання тут у горадні і заўтрашняга ў Менску. Паводле арганізатараў, каля 20-25% гэта людзі, якія жывуць за мяжой. Беларусы Амерыкі, Аўстраліі, Францыі. У суботу і ў нядзелю, сёння і заўтра адбываюцца таксама адзначэнні ў Нью-Йорку, у Новай Зеландыі. Адбываецца шэраг мерапрыемстваў спартоўцамі, аматарамі спартоўцамі, якія бегаюць. Называецца прабежкі ў гонар БНР. І яны адбудуцца на розных кантынентах, паўднёвай Амерыцы, у ЗША, у Еўропе, у Беларусі, у Расіі. І сапраўды дыяспара актыўна ўключылася, і дзякуючы Фейсбуку, які менавіта гэту дыяспару яднае вакол групаў, суполак, такія святы даецца праводзіць краўдфандынгам. Бо раней краўдфандынг не даваў магчымасці правесці, дзе сабраць там 10-20 тысяч даляраў неабходных на канцэрт. А цяпер пры дапамозе краўдфандынгу лёгка збіраюцца і канцэрты, і фэсты. Што мы бачым? Бачым так, што людзі разыходзяцца, але людзі яшчэ і застаюцца у парку і застаюцца кампаніямі са сцягамі. Яшчэ дагэтуль працуе фудкорт, працуюць намёты з таварамі, з нацыянальнай сімволікай. Там па-ранейшаму вельмі шмат людзей. А скажыце, калі ласка, ці вам спадабалася? Спадабалася. А ўсё спадабалася. І погода, и настроение, и вообще, атмосфера такая, доброжелательная, хорошая, концерт, чудесный праздник вообще. Очень хорошо. Дякую вялікі. Я таксама бачыла вельмі шмат такіх задаволеных, шчаслівых людзей горадня. Яна трохі такая спакойная, я б сказала. У параўнанні, можа быць, мы, канешне, параўноўваем з Менскам, вельмі выхаваныя, інтэлігентныя людзі. Але канцэрт і выступы «Дай дарогу», «Вольскі», «Дзецюкі», канешне, запаліў, прымусіў усіх скакаць, падпяваць і проста паказваць сябе кожную секунду. Абсалютна згодны. Я думаю, што менскі канцэрт год таму быў больш палітычны. Сапраўды было больш выступаў мітынговага кшталту, выступалі і юрзісер, і Люпай, і журналісты, і актывісты. Тут выступалі збольшага гарадзенскія НДАшнікі, напрыканцы выступілі арганізатары. І напрыканцы, калі пачаўся выступ дзецюкоў, сапраўды гэта палітыка пачала адчувацца. Бо ўзгадалі і тэму акумулятарнага завода, і пратэстаў па Беларусі, і вобшукаў, ператрусаў, і пагрозы журналістаў. Усё гэта прагучала. То бок нельга сказаць, што гэта быў цалкам апалітычны фэст. Давайте, прабач, Франак, што хочам захапіць гэтую, попросім Андрэя паказаць, як людзі выходзяць за рамкі са сцягамі, і сцягі не згортваюць, яны і на высокіх такіх тронках, так што і пакуль што все спакойна на гэта рэагуюць.
Можа пройдзем пару сот метраў, паглядзім, што адбываецца. Трошки, да, мы прынамсі спусцімся вот з гэтай высокай часткі і пабачым. Дарога вядзе ў цэнтр горада. У прынцыпе, тут жа можна пройсці да Савецкай плошчы гэтым шляхам. І калі гэта тыя людзі, хто сабраліся на імшу ў касцёл, то яны, у прынцыпе, на правільным шляху. Цікава проста, ці гэтыя людзі са сцягамі, гэта гарадзенцы ці мінчукі. Бо ўсё-таки мне ўсё гэтае мерапрыемства не давала спакою думку, каго больш, прыезджых ці мясцовых. Все-таки вельмі шмат суседніх з горадніх гарадоў панаехала. Таму цікава, ці гарадзенцы адрэагавалі на гэты заклік прыходзіць, збірацца і адзначаць, ці ўсё-таки добрая рэклама ў інтэрнэце сярод мінчукоў. Як ты думаеш? Мне здаецца, што вот тут якраз таки было пароўну людзей. Калі год таму мы былі каля опернага тэатра, там пераважная большасць людзей, з якімі мы размаўлялі, ўсё ж таки былі мінчукі. А тут мы падыходзілі і былі гарадзенцы. Гарадзенцаў, канешне, было шмат. Былі людзі, якія прыехалі, якія тут вучацца, якія прыехалі з іншых гарадоў. І мне здаецца, што нават з гарадзенскай вобласці неяк людзям было лягчэй сабрацца і больш прыемна і лёгка сабрацца, прыехаць у горадню, чым, напрыклад, ехаць на святкаванне ў Менск. Людзі, мы бачым так, не здымаюць бел-чырвона-белыя сцягі і рухаюцца ў цэнтр гораду. Скажите, калі ласка, па-першае, спытаемся, конечно, ўражанне. Ці вам спадабаўся канцэрт? І ўвогуле свята гэтай святкавання? Очень понравилось, вообще было классно. А что менавіта спадабалось? В общем-то, пришел не с самого начала, потому что были кое-какие проблемы. Но потом я пришел и сразу же начал выступать Левон Вольский. Мой самый любимый, в общем, исполнитель белорусский. И сразу же, у меня голос я чувствовал, как начал хрипеть, и я что-то перестал петь. Короче, а потом начал выступать так, дютюки вроде бы. И, короче, там уже начался слэм, я себе отбил ногу и почти сорвал голос. В общем-то, было очень классно вообще. У вас классное ўражанне, а сцяг вас что, грэе? Да. Вы збіраецеся так куды ісці, куды працягваць это святкаванне ці? Далёка гэта? До Ольшанки прямо. То есть через Советскую, по центру пойду вообще все равно. И вы думаете, все будет окей со стягом? Да. Почему вы так упевнены? Потому что это, наш праздник. Почему я не могу в свой праздник взять и достать флаг? Вон там в Америке со своими флагами ходит. Я тоже, со своим флагом хочу пройти в этот праздник. И я пройду, ничего. Дякую вялікі, всего вам найлепшага. Франак, что мы можем сказать? Позитив, хороший хлопец. Я думаю, что галоўнае слово, в принципе, да гэтага свята, гэта пазітыў, всеагульная эйфарыя. Няма такога палітычнага пасылу, там, перамаглі, не перамаглі, потому что акцыя была дазволеная, усе ведалі, чаго чакаць, спаборнічалі толькі за колькасць людзей. Але ва ўсіх добры настрой. Гэта несумненна плюс, гэта змена. Потому что раней неволі заканчваліся звычайна аўтазакамі, затрыманнямі, зводкамі з судоў. Паглядзім, як будзе заўтра, потому что цяпер будуць параўноўваць сённяшні канцэрт з заўтрашняй акцыі. Ёсць пэўнае напружанне паміж арганізатарамі гэтага канцэрту і палітычнымі партыямі, і будуць параўноўваць колькасць людзей, і паглядзім, ці здолеюць яны знайсці нейкія кропкі супрацы, кропкі судакранання. І таксама гэта важна для міжнароднай супольнасці. Мы памятаем, што прадстаўнік Злучаных Штатаў Амерыкі, дзярждэпартаменту, увязаў дазвол на дзень волі правядзення гэтых канцэртаў і мітынгаў з адменай санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. І спачатку гаворка ішла пра стадыён Дынама і святкаванне ў цэнтры Менску. Стала вядома, што ўлады не дазволяць гэтую акцыю. У выніку дазволілі Кіеўскі сквер і дазволілі горадню. І пытанне, ці лічыцца для амерыканцаў гэтакі дазвол сапраўды
па лёгкай сапраўды лібералізацыі ці не. Ці прыме захад вось гэта крок насустрач іхнім патрабаванням і просьбам дазволіць беларусам святкаваць дзень волі. Вось это мы пабачым бліжэйшыя тыдні. Але несумненна ўлады сёння мы бачылі, колькі камераў дзяржаўнага тэлебачання, былі ўсе дзяржканалы, хаця яны хавалі лягатыпы і ОНТ, і Беларусь-1, і пабачым, якія будуць там рэпартажы і сюжэты, пазітыўныя ці не вельмі. Вельмі важна глядзець за рэакцыяй уладаў, бо яны прысутнічаюць, яны незаўважна ўдзельнічаюць, але яны не каментуюць. У Франака больш такое палітычнае падвядзенне вынікаў гэтага свята. А я, напэўна, скажу, што мне вельмі падабаецца, што дзень волі нарэшце робіцца такім разнастайным. І у кожнай групы людзей, у кожнага чалавека ёсць магчымасць выбраць, як менавіта яго адсвяткаваць гэты дзень, ці быць разам з кімсьці на канцэрце, ці паслухаць выступы сваіх любімых гуртоў, ці наадварот выказаць свой пратэст і заявіць пра тое, што ў краіне ёсць праблемы. А можна зрабіць гэта адначасова, як зрабіў гэта, напрыклад, Алесь Дзянісаў, фронтмен гурта дзецюкі, яны і завялі тут гарадзенскую публіку на святкаванні, але таксама ён і нагадаў пра тое, што працягваюцца ў краіне рэпрэсіі, не ўсё так добра, і пра гэта таксама трэба памятаць. Працягнем дзень волі святкаваць у горадні сёння, працягнем святкаваць яго заўтра стрымам з кіеўскага скверу. Далучайцеся да нас, некалькі гадзінаў. Абяцаем вельмі гарачых святочных навінаў. І 25 сакавіка, дзень волі, таксама нашыя навіны на сайце Радыё Свабода, на ўсіх нашых акаунтах у сацыяльных сетках. Усё самае цікавае, усё самае натхняльнае. Бо дзень волі гэта сапраўды натхняльнае свята. Усяго найлепшага, дзякуй, што былі з намі.